Сябры, вітаю всіх на YouTube-канале футбольного клуба Крумкачы. Сёння мы з вами назіраем матч 1/16 Кубка Беларусі паміж Крумкачамі і Нафтанам. Гэты матч для вас сёння буду каментаваць на YouTube-канале футбольного клуба Крумкачы. Я, Алексей Борисевич, моцна рады вітаць вас. І зусім неўзабаве распачнем мы гэты матч. І давайте, ласка, пройдемся по стартовых складах команд. Наш сённяшні супернік Нафтан з Новополацка выступае ў наступным складзе. Нумар 1 Артём Денисенко, нумар 4 Антон Суша, нумар 8 Кирилл Ермакович, нумар 10 Евген Протасов, нумар 11 Игнат Пранович, нумар 12 Артём Жвирбля, нумар 19 Алишер Рахимов, нумар 21 капитан команды Игнатий Сидор, нумар 31 Руслан Разыев, нумар 44 Анатоль Санников, нумар 66 Ямуса Камара. И главный тренер команды сегодня Игорь Криушенко. Что тычется стартового склада футбольного клуба Крумкачы, браму сегодня у Крумкачева обороняя нумар 1 Владимир Бушман, нумар 3 Сергей Козека, 5 Януш Ладудько, капитан команды, нумар 7 Илья Зайцев, нумар 8 Арсений Стариков, нумар 10 Владислав Морозик, нумар 13 Евген Гордейчик, нумар 18 Алексей Баран, нумар 23 Ростислав Серый, 44 новичок команды Владислав Далидович, нумар 77 Александр Воронович. И головный тренер команды сегодня он же на поле Владимир Бушман. Ну что, и распачинаем мы гэты матч тым, што, напэўна, сябры, хачу нагадаць вам зноў жа, пакуль не забыліся на самым пачатку, хто ж гэты матч абслугоўвае, выканаем всю афіцыйную частку. Галоўны арбітр сёння Віталь Полтаржыцкі, яму сёння дапамагаюць Дмітрий Закарельскі, Сергей Никоненко, резервовы сёння Дмитрий Коржик, інспектор Игорь Круг і дэлегат матча Сергей Ильич. Ну што, можем назіраць за матчам, спадзяюся мы, што сёння атрымаецца ён відовішчным, побачым, можа быць, і галявую феерію сёння, спадзяюся, побачым тым ліку галы ад нашых хлопцаў. Ладно, гэта так, трошки такія скептычныя ноткі, все мы сёння верым, што хлопцы здольныя сёння перамагчы, нягледзячы на тое, што такая прорва паміж камандамі. Нагадаю, што Нафтан — гэта каманда вышэйшая дывізіёны, Крумкачы выступаюць у другой лізе. Нагадаю, што гэты матч глядзім на YouTube-канале Крумкачоў. Па традыцыі нагадваю вам узаемадзейнічаць са мной пры дапамозе чата трансляцыі, калі ласка. Пішыце, дзяліцеся ўражаннем, будзем з вами абмяркоўваць, што ж на поле адбываецца. І Крумкачы сёння, нагадаю, выступаюць у белым комплекце формы, Нафтан у блакітнай форме. І ёсць стандартнае становішча ўжо на першых хвілінах. Адабараняліся Крумкачы, ёсць шанец выбегчы ў сваю контратаку. Владислав Морозик напружвае абарону суперніка, але Артём Денисенко першы на мячы і разряджае абстановачку. Парушэнне правілаў з боку футбалістаў у блакітнай форме. І Сергей Козека апынуўся на газоне ўжо на першых хвілінах матча. Між тым цікава, якую пазіцыю сёння будзе займаць Козека, які ўжо між тым не першы матч у сезоне праводзіць, ужо, здаецца, трэцюю гульню. Мы назіраем Сергея Козеку ў гэтым сезоне, і нават адным голам паспеў Козека адзначыцца ў гэтым сезоне. А пакуль абараняемся мы, Януш Ладудько супраць Руслана Разыева дзейнічае, і адабаранялася каманда колькасна. Зайцаў першы на мячы і знаходзіць там адрасата ў выглядзе Сера, але той мяч губляе, аут на карысць Нафтана. Ну што, сябры, калі глядзелі мы стартавыя склады каманд, звярнулі вы ўвагу на тое, што ёсць у складзе Нафтана знаёмыя вам прозвішчы. Гэта, вядома, і Кирилл Ермакович, 8 нумер, і, вядома ж, капітан каманды, капітан Нафтана Игнатий Сидор, абодва, якія выступалі за Крумкачы трошку раней. Пакуль далёкі стрэл, але ўсё кантраляваў, здаецца, ў гэтай сітуацыі Владимир Бушман і выпускае мяч за лінію брамы. Ну што, побачылі мы ўжо і першы матч 1/16 Кубка. На гэтай стадыі ўжо гульню уступаюць клубу вышэйшай лігі, то бок для Нафтана гэта дэбют у гэтым турніры ў розыгрышы 2025-2026. Крумкачы ўжо трэці матч праводзяць, можна сказаць, што больш дасведчаная каманда ў кубкавым турніры. Гэтага разліву Крумкачы, бо ўжо 2 перамогі здабыла наша каманда, але вось сёння здабыць перамогу будзе надзвычай непроста, бо дагэтуль нашымі супернікамі былі каманды, якія на 2 прыступкі ніжэй за Нафтан.
гэтай ураджайнай у 1.64, але здолела наша каманда перамагчы з лікам 2-0 у гасцявым матчы. Здаецца, так даўно і так недаўна гэта было, ўжо сёння гуляем 1.16. Дык вось, перамога над ураджайнай дала крумкачам шанец выйсці ў 1.32, дзе сваімі сіламі каманда мералася ўжо з камандай трошку больш далёкай геаграфічна. Гэта капыльская бабоўня. Супраць гэтай каманды гулялі якраз такі у Капылі. Вельмі відовішчным той матч атрымаўся, нягледзячы на такія два раннія мячы і задзел у выглядзе ліка 2-0 на табло. Не проста гэты матч складаўся. Тремя выдаленнями для нашей команды ён скончыўся, голом мог скончыцца зараз момант для нашай брамы, але адабаранялись наши футболисты і будем назіраць першы кутнік у гэты матчы, калі нічога не прапусціў я. Буду заглядаць трошечку под трансляцыю, чат, глядзець, што тут адбываецца. Пытаецеся, ці будзе гук у трансляцыі, здаецца, ўжо ёсць. Сегодня необычный состав, боевой на победу, пишете вы. Ну, проблем со складом есть, але з тых, хто досяжны на сённяшні матч, я мяркую, самый оптимальный склад собрали крумкачы, а пакуль гэты оптимальный склад мусіць абараняцца, і першы на мячы апынуўся футболист нашей команды. Мусим абараняцца мы. Быў это Владислав Далидович, нападнік, номінальны нападнік формах нашей команды, які дэбютуе сёння за крумкачы. Тым не менш, можно сказать, что досведчаны футболист, потому что мае досвед гульні не только у другой лизе, а у вышэйшай лизе нашего чемпионату. Поспел гулять и за Смаргонь, и за Арцар БДУ, гэты футболист. А первую полову сезона 20-25 позднее можно было про гэта, бо обороняется уже Нафтан и атакуют крумкачы, расправляют крылы свои атаки. Сеня Стариков подштовхнули того в спину, есть порушение правил с боку Антона Суши, и стандартное становище зараз право на яго атрымала наша команда. Вырашылі праз кароткую перадачу распачаць розыгрыш гэта стандартнае становішча наши футболисты, хотя, конечно, сёння больш напрошваюцца такія масіраваныя атакі вялікай колькасцю на стандартах. Менавіта вось на такое трэба, я думаю, звяртаць увагу крумкачам. Ну, это калі б я так дзейнічаў, каб быў галоўным трэнерам, а у Сергея Казекі, у Константина Куімова, Алексея Хадневича, я думаю, сёння іншыя планы гэтую гульню, і галоўнае, каб ён быў пераможны. Вось Зайцева трошечку не хапіла координации, и что? Ничто, не разобрались зараз. Галоўны с боковым, вышел мяч за межи поля, але протягнули свою атаку футболисты Нафтана. Ну, трошку такая, бачите, неразбериха на першых хвилинах. Спадзяюся, что гэта можа будзе першы і апошні такі выпадак, калі не будем назіраць непаразумення паміж судейской бригады. Між тым, бригада гэта досыць цікавая, адметная. Ну, дакладна можна сказаць, это про Віталя Полтаржыцкага, таму што рэфері гэта судзіць, ну, можна і сказаць, адносна недавно. У сезоне 2020 года ён толькі на 2019 пачаў свою такую тренерскую судейскую кар'еру, і вось свой першы матч у Д2 пазней пра гэта адкрываюць крумкачы, робіць гэта на 7-й хвіліне Владислав Далидович. Сябры, віншую моцна, я вас буду пераглядаць гэты момант у трансляцыі я, бо трошечка загледзеўся ў сваёй канцэпты. А тым часам на 8-й хвіліне пасля памылкі Нафтана, як абаронцаў, нават брамніка гэтай каманды Артёма Денисенко, крумкачы адкрываюць лік на 7-й хвіліне. Лік робіцца 1-0. Ну што, чакалі вы такога пачатку? Давайте будзем шчырымі, што не. Ну, трошку паплаціліся за гэтую такую перапасоўку на свае брамы футбалісты, і Артём Денисенко аддаў выдатную перадачу, вельмі якасную у напрамку Владислава Далидовича, і зрабілі такім чынам наши футболисты лік 1-0. Ну, Артём Денисенко, чым асабіста мне вядомы, гэта такі, ведаць, сябры, дружочек, пиражочек, найлепшы сябра Владислава Морозова, форварда зборнай Беларусі, найлепшыя сябры, яны разам яны выступалі за Брестскае Дынамо, а цяпер іх шляхі разышліся. Денисенко ўжо бароніць колеры Нафтана, а Владислав Морозов, нагадаю, выступае ў чэмпіянаце Португаліі за руку. Я, ведаеце, на розных канцах поля звыкліся дзейнічаць найлепшыя сябры, тым не менш, не найлепшым чынам сёння у гэтай сітуацыі згуляў Артём Денисенко. Будзем назіраць цягам матча, будзе у яго, я ўпэўнены, цяпер 200% матывацыя выправіцца за свой гэты ўчынак. Паназіраем мы і за гэтым, але з іншага боку, можа, гэта і адмоўна паўплываць на Артёма Денисенко. Чаму? Таму што
можа быць, гэта і неўпэўненасці дадасць гэтаму футбалісту, паназіраем мы, тым не менш спрабуюць яго вярнуць у гульню свае ж футбалісты, той же Ігнат Сідар, задзейнічаецца на свайго брамніка, каб трошачку надаць таму упэўненасці. Ну што, моцна нечаканы пачатак гэтага матча, я думаю, згодныя вы сябры з гэтым. І зрабілі задзел нашы футбалісты, і калі пры ліку 0-0 мы маглі чакаць таго, што каманда будзе пераважна абараняцца, а пры ліку 1-0 на карысць крумкачоў, я мяркую, гэта будзе яшчэ больш прадказальны сцэнар. Ну што, сябры, бачыце, такі матч, што не маю ні хвіліны, каб падгледзець у свае сённяшнія нарыхтоўкі, Всё самае цікавае адбываецца сёння выключна на поле. І цікава, што нашы футбалісты не цураюцца, вельмі высока сустракаюць суперніка. Гардзейчык, недаўні наш футбаліст, які не так давно адзначыў дзень народзінаў, зараз выдатна адзмагаўся супраць суперніка, але атака саперніка працягваецца. І што, разряджаюць абстаноўку нашы футбалісты, выбіваючы мяч за межы штрафной, але другім тэмпам працягваецца гэтая атака, але удар у гульца Нафтана не атрымаўся. Гэта такая простая задача апынулася да Владзіміра Бушмы. Між тым, Бушма досыць даўно не выступаў ужо ў стартавым складзе, наогул не выходзіў на поле ў складзе Крумкачоў. Апошні свой матч Владзімір правёў яшчэ ў мінулым годзе, у 2 лістапада супраць Коласа. Владзімір Бушма выйшаў у стартавым складзе, і каманда ў тым матчы здабыла перамогу 3-0. Ці не атрымаецца сёння не пропусціць Владзіміра Бушму? Ну, задачка нашмат складанейшая, але тым не менш верым у нашага звышдасведчанага брамніка. Пакуль Марозік направа на Серага, той бярэ на таран абаронцу, і быццам без парушэння правілаў гэтай сітуацыі дзейнічае Ігнацій Сідар. Марозік шукае адрасата, але перадача дакладна не атрымаецца. І кутнік у выкананні каманды нашай мы будзем зараз назіраць, сябры. Ну, прызнаюся шчыра, не такога пачатку матча я чакаў, трошку больш скептычна ставіўся, тым не менш такую таемную надзею я дакладна ўнутры трымаў. Не хацеў перабольшыць свае чаканні, але пакуль каманда іх дакладна перабольшыла. Кутнік мы не будзем назіраць, все ж таки ад нашага футбаліста мяч выйшаў па меркаванні судзейскай брыгады. Ну, вось, варта адзначыць, што Палтаржыцкі сваю судзейскую кар'еру пачынаў у 2019 годзе ў другой лізе якраз такі у матчы Ашмянаў супраць Асіповічаў. Цікава, што ў тым матчы за Ашмяны выступаў, хто б вы думалі. Вядома ж, Януш Ладуцька. У тым матчы Януш Ладуцька яшчэ і галевым ударам адзначыўся. Спадзяемся, што і сёння пры судзействе Віталя Палтаржыцкага Януш здолее паўтарыць гэты свой подзвіг і адзначыцца, ну, дакладна чымсьці карысны, можа быць сухім матчам, а можа быць і голам. І не разумею я што, але паказвае парушэнне правіл з боку нашых футбалістаў Віталь Палтаржыцкі і стандартнае становішча. Алішер Рахімаў ля мяча ў кампаніі Евгенія Протасова. Два футбалісты-легіянеры, адзін з украінскім пашпартам, другі з расійскім. Зараз будуць выконваць гэтае стандартнае становішча. Агулам 7 футбалістаў з беларускім пашпартам мусяць гуляць у стартавым складзе. У Нафтана сёння роўна 7. І Януш Ладуцька, здаецца, калі не падводзіць мяне зрок, разражае абстановачку і выбівае мяч за бакавую лінію. Ну што, такі падвышаны трошку тэмп. Ведаеце, адчуваю я нават гэта па сваім голасе. Звычайна, калі каментую матчы другой лігі, трошечку больш магу запаволены тэмп сабе дазволіць, а тут не даюць прадыхнуць мне футбалісты, і добра, што так. Часам, калі тэмп больш запаволены, гульні, ведаеш, думаеш, чым бы вас здзівіць, што ж такое вам распавесці, якія байкі, анекдоты дастаць са свайго Арсеналу, а пакуль іх даставаць не даводзіцца. Між тым, калі згадалі пра Арсенал, варта адзначыць, што свой апошні матч пакуль у чэмпіянаце Нафтан згуляў якраз такі супраць дзяржынскага Арсеналу у Барысаве на гарадскім, здолелі перамагчы з лікам 1-0 і перарваць сваю неўдалую серыю. Агулам Нафтан не вельмі ўдала ў гэтым сезоне выступае, пакуль займае толькі... І што, ёсць парушэнне правілаў. На газоне апынуўся наш капітан. Але мусіць без жоўтай карткі абыдзецца тут Віталь Палтаржыцкі, хаця я б на ягоным месцы не адкладаў якраз такі раздачу гарчычнікаў. Трэба трымаць все ж такі матч пад кантролем, бо такімі тэмпамі можна кантроль над гэтай гульнёй і выпусціць. Тым больш, ну, рэфері такі, які мала абслугоўвае матчу на самым высокім узроўні. Пераважна Палтаржыцкі адзначаецца тым, што судзяць матчы D2 першай лігі нашай і у тым ліку D3 другой лігі. А пакуль Сеня Старыкаў гэты мяч цягне, трошку далёка яго адпускае, і ўжо Нафтан, перахапіўшы гэты мяч, выходзіць сваю атаку праз правы паўфланг. Анатоль Саннікаў пераводзіць мяч на партнёраў і абараняемся ўжо мы. Старыкаву трэба адпрацоўваць. Все ж такі ёсць праблема ў яго ў гэтым аспекце. Крэатыўны складнік
усе не на высокім узроўні, а вось у абароне часам узнікаюць пытанні. І што? Бушман, нікуды не спяшаючыся, але вельмі дакладна пераводзіць мяч на фланг левы. І звярніце ўвагу, не зацягнуў час нашыя футбалісты, ды і рана гэта рабіць на 14-й хвіліне. Ўсё ж такі наперадзе яшчэ каля 75 хвілін матча, плюс час дададзены. Сёння будзе трошку прасцей нам назіраць гэты матч, бо памятаеце вы, што у другой лізе, недакладная перадача ад нашага футбаліста, у другой лізе не выдзяляюць рэзервовых арбітраў. Зайцаў абараняецца супраць Евгена Протасова, і выходзіць пераможцаў з гэтага мікрадуэлі. Владимир Бушман, не цураюцца праз кароткую перадачу, выходзяць нашы футбалісты ў сваю ўжо атаку. Выдатна пакуль іх гэта атрымліваецца, нягледзячы на досыць такі высокі прэсінг ад футбалістаў Нафтаны. І Старікаў з партнёрам адгуляліся, і ёсць шанец праз левы фланг стварыць чарговую небяспеку ля брамы суперніка. Бо ўжо неаднаразова мы эту небяспеку назіралі. 44-й гэта Далідовіч разам з Серым працягваецца атака, хаця здавалося у моменце, што губляюць мяч нашы футбалісты, тым не менш пад кантролем яны яго захавалі. І ўжо звышдасведчаны Сергей Казека, які трэці свой матч в сезоне праводзіць, развівае атаку ў свае каманды. Ужо левы фланг падключаюць нашы футбалісты, пакуль менавіта туды робяць акцэнт наша каманда. І што, Котнік, мы з вами, напэўна, будзем назіраць, ці настолькі недакладная перадача была ад нашага футбаліста? Не, ўсё ж такі рикошет, і Котнік у выкананні Александра Варановича будзем назіраць мы з вами на 16-й хвіліне. Александр Варанович, нагадаю, найлепшы гулец Крумкачоў у чэрвені. Прыгадваем ягоны перформанс у апошнім матчы 1+3, калі не памыляюся, я паклаў Александр супраць Трактара. Ну, хаця б 1+1 чакаем мы сёння супраць Нафтаны. Любому галевому дзеянню ад Александра мы будзем вельмі рады. І што, зараз колькасна вялікай сілою пайшлі нашы футбалісты ў штрафную суперніка, але і тыя не адстаюць. Ну што, на Баранова гэты мяч прылятае, і замітусіўся ён штрафной, і ўсё ж такі Денисенко мусіць яго забраць, і ён гэта сапраўды робіць. Але няма партнёраў, якія маглі б хуткую перадачу ад Артёма атрымаць, і вымушаны трошку прытрымаць ён яго ў сабе, і ўжо праз мусу Нафтан разыграе гэты мяч. Ігнацій Сідоров, цэнтральны абаронца, капітан, былы гулец Крумкачоў. Я думаю, сябры, хто прыкладна як і я назірае за Крумкачамі сезона 2021, памятаеце вы Ігната. Футбаліст такі, ну, дастаткова матчаў правёў, больш за 30, калі не памыляюся я, трошку зазірнуў свае канспекты. Сапраўды, на рахунку Ігнація 32 матчы і ажно 3 мячы. Неблагі паказнік, паглядзіце вы, для цэнтральнага абаронцы. Ігнацій досыць вынікова гуляў за нашу каманду, а пакуль абараняемся мы. І без парушэння правілаў робяць гэта нашыя футбалісты. Далідовіч адпрацоўвае, дапамагае сваім футбалістам. Трэба апусціць мяч ім, бо трошачку ён так замітусіўся на подступах да нашай штрафной. І Серы трэба апусціць гэты мяч. Але Серы трошку не хапіла яму тэхнічнага майстэрства, каб выдаць больш дакладную перадачу на Владислава Морозика. Між тым, шмат мы кажам пра то, што Морозик ніяк не можа адкрыць свой галявы рахунак, рэгулярна азначаецца асістамі Владиславу, але вось галявым сваім менавіта ударам у браму суперніка пакуль не можа пакласці пачыну ў складзе Крумкачоў, хаця вельмі вынікова правёў сезон мінулы у складзе Юні. Можа быць, сёння той самы дзень, можа быць, вось ён прытрымліваў свае снарады для того, каб сёння агарчыць браму саперніка, які нашмат пераважае Крумкачоў у рангу, а менавіта выступае ў вышэйшай лізе. Нагадаю я, Баранаў мяч цягне, адзін супраць траіх, не атрымалася выйсці пераможцам у Лёшы. І ўжо падымаецца ён, вяртаецца на сваю профільную пазіцыю, каб ужо ў апорнай зоне цэментаваць абарону Крумкачоў і не даць Нафтану магчымасці стварыць небяспеку ля нашай брамы. Між тым, гэтай небяспекі, магу тройчы сплюнуць за сваё левае плечо, пакуль было досыць мала. Абмяжоўваюць футбалістаў суперніка нашыя футбалісты. Вось пад мае словы якраз такі Руслан Разыяў, узбекскі футбаліст у складзе Нафтана, спрабаваў якраз такі прабіць Владимира Бушму. Ёсць адзін мяч на рахунку Разыева ў вышэйшай лізе. Агулам варта сказаць, што самы выніковы футбаліст у складзе Нафтана мае толькі 2 мячы ў вышэйшай лізе. Ну, мала каманда забівае, пра гэта варта сказаць. Вельмі часта, вельмі, да мне здаецца, нават большая палова матчаў Нафтана праяд пазней, бо Серы змагаецца і адзмагаўся, хацеў сказаць я, але ўсё ж такі
не здолеў забраць мяч пад свой кантроль Ростислав Серы, але, як заўжды, адзначаем ягоны напор, той націск, які бачым у ягоным выкананні. Ростислав сапраўды адпрацоўвае на ўсе 120. Я думаю, сёння матывацыі на 150% мае Ростислав Серы, каб паказаць сябе ў найлепшым свеце. Тым больш, ён другі бамбардзір каманды ў чэмпіянаце пасля Алексея Хадневіча, мае на сваім рахунку 6 мячоў, але ў адрозненне ад Хадневіча ён сёння мае магчымасць згуляць у гэты матч. Як вы бачыце, Хадневіча няма ў заяўцы, прычына вельмі простая. Пра гэта пазней, бо Далідовіч скідвае на Серага, той на Баранова, і далёкі стрэл ад якого Ростислава, ад Арсеня Старикова, і лік мог рабіцца 2-0, але па пазіцыі Денисенкі гэты мяч прыходзіцца, і гэтым разам ужо нашмат больш упэўнена гуляе Денисенко. Выпраўляецца пакрысе ён за сваё неўпэўненае дзеянне на пачатку матча. Нагадаю, на 7-й хвіліне, дзякуючы ягонай памылцы, крумкачы адкрылі лік Владзіславу Далідовіч. У першым жа матчы толькі 7 хвілін спатрэбілася Владзіславу Далідовічу, каб адзначыцца галевым ударам у складзе Крумкачова. Пакуль абараняемся мы, Евген Пранович, але як жа файна гуляе недаўні экс-капітан Крумкачоў Евген Гардзечык. Недавно я хотел сказать про то, что не так давно Евгену исполнилось 23 годы, и так само не так давно в этой паузе паміж гульнями 22 годы свой черговый день народзінаў адзначыў Ян Камаро, які сёння ў стартавым складзе не выйшаў, але ёсць ён на лаве запасных пад 83-м номерам. Таксама, можа быць, з'явіцца, улічваючы пазіцыю Яна, цалкам будзе прадказальнае ягонае з'яўленне, калі матч будзе працягвацца менавіта такім чынам. І выходзіць мяч падчас падачы за лінію брамы, і Владимир Бушман будзе зараз, я думаю, нікуды не спяшацца пры ўводзе мяча. Улічваючы тое, што Владимир Бушман сёння на поле, мусіць абавязкі, так бы мовіць, галоўніка, менавіта на броўцы поля будзе выконваць Константин Куімаў, недаўнішні гулец Крумкачоў. Між тым зазірну, няма сёння Константина Куімова ў пратаколе, ну сапраўды, да. Было б гэта занадта, як мне здаецца, але хапае там футбалістаў. Большая заяўка ў Крумкачоў сёння, чым у Нафтана, але бліжэй да перапынка пагутарым пра тое, хто ж можа ўзмацніць, ну ці наадварот, можа быць, нават саслабіць гульню каманды. Будзе залежаць ад таго, наколькі ўдала футбалісту гэтую гульню увойдзе цягам тайма другога, хутчэй за ўсё, але калі матч, можа быць, будзе развівацца не так, як чакаюць гэта трэнеры, то, можа быць, у першым тайме мы пабачым замены. Нагадаю, сёння Владимир Бушман узначальвае Крумкачова, а Ігор Крыўшэнка галоўны трэнер Нафтана. Не так давно узначалі он гэты клуб, літаральна ў верасні 2024 года. Хаця варта адзначыць, што не вельмі ўдала каманда пад ягоным кіраўніцтвам выступае, толькі 8 перамог, 6 нічых і 17 ажно параз каманда пацярпела. Прычым дзве перамогі яны прыйшліся якраз такі на стыкавыя матчы супраць Нівы, а так адмінусуеце 2, атрымаеце толькі 6 перамог у матчах вышэйшай лігі амаль ужо за год, як каманда пад ягоным кіраўніцтвам знаходзіцца, а пакуль Казека навязваў якраз такі барацьбу нападніку Нафтана, і будзем лічыць, што дзякуючы ягоным намаганням зараз не атрымалася у футбаліста Нафтана дакладна стрэліць па браме Бушмы. Ёсць ужо падыходы, ёсць стрэлы, але ўсе яны пакуль альбо у рукі Бушмы, альбо па-за створам брамы. Спадзяёмся, што гэтак жа і далей ўсё будзе працягвацца, а пакуль Бушма, як мы з вами бачым, на сам канцы 22-й хвіліны нікуды не спяшаецца і ўжо не абірае варыянт кароткай перадачы, ўжо мусіць далёкім стрэлам будзе ўводзіць гэты мяч, хаця мы так звыкліся звычайна цягам чэмпіяната, што праз кароткую перадачу абіраюць менавіта такі розыгрыш мяча нашыя футбалісты, але сёння трэба, ведаеце, можна трошку спрашчаць у некаторых момантах гульню, больш прагматыкі ўключыць у гэты матч, бо ўсё ж такі сёння вынік матча ён перадусім. Як кажуць, дакладней, гульня забудзецца, а лік, калі што, застанецца. І лік гэта, нагадаю, пакуль на карысць нашай каманды. Калі вы толькі далучыліся да гэтай трансляцыі, то, сябры, нагадаю вам, на 7-й хвіліне матчу Владзіслаў Далідовіч, былы гулец Марінагорскай Вікторіі, адкрыў лік у гэты матч, скарыстаўшыся памылкай Арцёма Денисенкі. Між тым, пра Далідовіч давайце адзначым тое, што 9 мячоў на ягоным рахунку ў 10 матчах за Вікторію з Марінай Горкі. Але, ведаеце, вось аналізуючы ягоную гульню, я баяўся, ведаеце, чаго, што гэты футбаліст забівае камандам нашмат слабейшым за Вікторію. Пазней пра гэта абараняемся мы. Зайцаў супраць якраз такі Пратасава. Ну, Зайцаў вельмі чэпкі хлопец, мы гэта ведаем па матчах, якія мы назіралі раней, і не атрымалася ў яго прайсці. Дакладней, у Пратасава прайсці нашага Зайцева, не толькі парушэнне правілаў. Я думаю, за размовы можна ўжо жоўтую картку і выдаць на адрас футбалістаў Нафтана, але пакуль цырымоніц абіраюць менавіта такі варыянт Віталь Полтаржыцкі, а варыянт хуткага розыгрыша абіраюць нашыя футбалісты. І што? Без парушэння правілаў, быццам бы зараз адабралі мяч у
Старикова, не у Старикова, пробачте, у Ростислава Серага, могу сегодня помыляться я, сябры, хвалююся моцно, бо переживаю за команду, я сегодня не у нейтральной роли, як розумієте ви, бо сегодня працює от федерации комментатор, той, напевно, ні за кого не заузяє, йому трошки простей! Разминається м'яч со створом після стріла Руслана Разива, я скажу, сьогодні шчыра, вельмі не просто каментаваць гэты матч, бо акрамя каментавання вельмі моцна переживаю я за нашу команду. Ну што, все бліжэй Нафтан да гола, не перабольшваю я гэта, але сябры, спадзяюся, што гэтыя трывожныя званочкі стануць такімі моцнымі званамі ў галовах нашых футбалістаў і атрымаецца ў іх трошачку, можа быць, перавесці мяч на палову суперніка і як мага радзей даводзіць яго да небяспекі ля нашай брамы. Палову тайма адгулялі, трэба яшчэ палову адгуляць гэтак жа сама. Наша футбаліста, можа быць, падвоіць лік, а чаму бы і не. Можа быць, у рэдкай контратацыі, якія пакуль менавіта такімі намячаюцца ў нашай каманды, атрымаецца яшчэ падвоіць лік, а пакуль абараняемся мы, але пасля рикошету мяч забірае Бушма, аддае таго адразу на Далідовіча, зачапіўся за мяч у Ладзіслава, але адпусціў яго пры апрацоўцы і губляюць яго крумкачы, тут жа адваёвае яго Далідовіч, пакуль на 10-10 выступае гэты футбаліст, і што, можа быць, жоўтую трэба выдаць, бо зрыў сапраўды перспектыўнай атакі мог атрымацца у нашай каманды. Да, сябры, здаецца, у мяне зашкальвае ўжо пульс на сярэдзіне першага тайму ад гэтых моцных перажыванняў, ад таго, наколькі гэты матч нервова складаецца для нашай каманды. Шмат каментароў я бачу па трансляцыі, на жаль, не паспяваю трошку вычытваць іх, будзе у мяне трошку якая пауза, можа быць, прачытаю, што ж там адбываецца, але дзякуй шчыры, што актыўна сябе паводзіце. Актыўна паводзіць сябе і наша каманда, спрабуе выйсці ў сваю атаку. Казека супраць дваіх і зарабляе парушэнне правілаў, што можа быць адказна, хайна, так вельмі якасна падыдзем мы да выканання гэтага стандартнага становішча і замахнемся на тое, каб зрабіць лік на табло 2-0. Хто ж будзе гэты стандарт выконваць? Мусіць сам жа Сергей Казека. Намячаецца навес у выкананні нашай каманды, як мне здаецца. Паглядзі, можа быць, хатнюю нарыхтоўку, якую спецыяльна пад Нафтан прыдумалі наши тренеры. Не, все ж таки розыгрыш, я думаю, будзе кароткі, да, улічваючы такі кароткі разбег Сергея Казекі, сапраўды праз Гардзейчыка на Зайцева, той на Марозіка. І што Марозік прайшоў, праходзіць, спрабуе прайсці саперніка і выконвае верхавую падачу ў штрафную, але зачапіцца за мяч не атрымалася ў нашых футбалістаў, бо Антон Суша выбівае мяч за межы штрафной, ужо Нафтан спрабуе выйсці ў сваю атаку, але Сеня Старыкаў гэтым разам вельмі якасна адпрацоўвае і не дае шансу на хуткую контратаку наваполацкаму Нафтану. Між тым, гісторыя супрацьстаяння ў Крумкачоў і Нафтану налічвае ажно 12 матчаў, сёння такі 13-й, для кагосьці можа быць нешчаслівы матч гэты стане, а пакуль перавага на рахунку Крумкачоў. У бліжэйшай паўзе распавяду я вам. Які ж баланс у гэтым супрацьстаянні? Бо 12 матчаў гэтай каманды правялі, пераважная большасць, а можа быць нават і ўсе, могу памыляцца я. Не ўсе былі ў першай лізе, частка была і ў вышэйшай лізе, але за 12 матчаў ажно колькі? 7 перамог у Крумкачоў, двойчы каманды згулялі двойчы перамог Нафтан і тройчы каманды згулялі у нічыю. Гардзейчык адпрацоўвае яшчэ раз, але вось падбор за футбалістамі Нафтана, і хто будзе першым тут на мячы, наш футбаліст, але пасля рикошета гэта вельмі лёгкая здабыча да Владзіміра Бушма. І так, хацеў я яму падказаць. Володя Фоміч, не спяшайся, калі ласка, даражэнькі. І сапраўды пачуў ён гэта і прытрымаў мяч. Бо сапраўды няма куды спяшацца нашым футбалістам. Ён як галоўны трэнер гэта выдатна разумее. І што? Сідара зачапілі, між тым зачапіў яго Баранаў, якому даводзілася ў складзе Крумкачоў выступаць разам з Ігнатам у сезоне 2021. Яны нават у апошнім матчы Крумкачоў і Нафтана, які адбыўся ў 2021 годзе, якраз такі тады абодва выступалі ў складзе Крумкачоў. Што Баранаў Лёша да сваёй такой тэрміноўкі адлучкі якраз такі у шэрагі ўзброеных сілаў Рэспублікі Беларусь. І Ігнат Сідар абодва абаранілі тады колеру Крумкачоў. Ігнат быў асноўным гульцом, Лёша Баранаў тады толькі да асновы падбіраўся, цяпер ён асноўны, адзін з найлепшых у складзе нашай каманды, якая свечка запалілася над штрафной і ўсё ж такі фіксуе парушэнне правілаў Віталь Палтаржыцкі. Дык вось, як вы ўжо пачулі,
У гісторыі супрацьстаянняў сапраўды перавага на рахунку нашай каманды. Я спадзяюся, што гэта серыя працягнецца і ўжо 8-ю перамогу у гэтай ужо доўгай досыць гісторыі атрымаюць, зазнаюць сёння крумкачы. Між тым, для Палтаржыцкага таксама крумкачы досыць такая, можна сказаць, з прыемнымі ўспамінамі каманда, хаця пакуль гэта не бачна. Бо варта адзначыць, што свой першы матч у Д2 у першай лізе Палтаржыцкі правёў якраз такі у сезоне 20-20, зачапіўся за мяч серый і блакуюць ягоны удар. Сапраўды быў шанец падвоіць лік у нашай каманды. Ужо на 30-й хвіліне зрываю голас я, але ёсць на тое нагоды. І што? Выйшаў мяч за бакавую, сігналізуе пра гэта Віталь Палтаржыцкі. Ну што, нескарыстаная магчымасць зараз у серага. Так вось, скончу сваю думку пра Палтаржыцкага. Той у 2020 годзе, а дакладней 3 мая, можа быць, памятаеце вы той матч, абслугоўваў гульню крумкачоў супраць Гомеля. І гэта быў яго дэбют у Д2. Абслугоўваў той матч у якасці рэзервовага 4-го арбітра, але нагадаю, што той матч таксама скончыўся якраз такі з лікам 1-1. Нічыя ў тым матчы была. Галамі адзначыліся Дмітрий Лебедзев і іншы Дмітрий у складзе Гомеля. Гомза, ну карацей, ведаеце, пры Палтаржыцкім такія досыць добрыя ўспаміны гульцоў крумкачоў, і што фіксуе парушэнне правілаў у рэшце рэшт. І гэта парушэнне правіла будзе на жоўтую картку. На адрес, здаецца, Яўгена Пратасова ён яе паказвае. Зараз пагляджу, як гэты момант паўторыць. Сапраўды, да. Зазначу я сабе ў пратаколе, што Яўген Пратасов атрымлівае жоўтую картку, 27-гадовы футбаліст. Ну што, гэта і няблага. Спадзяюся, больш стрымана ён будзе дзейнічаць на сваім флангу супраць Іллі Зайцева. Ад Зайцева мы, конечно, чакаем шмат небяспекі на ягоным флангу, але, напэўна, не ў гэтым матчы. Усё ж такі, я думаю, сёння установка ў Іллі перадусім будзе на тое, каб надзейна гуляць у абароне разам со Стариком. Цікава, вельмі арыгінальна разыгралі гэты мяч футбалісты. Старикова Казека ведае яшчэ па трэніроўках у ФШМ, дзе Казека трэніраваў. Цікава, конечно, мне, ці задумаў так Казека, ці выпадкова так склалася, але вельмі небяспечна гэты мяч апускаўся за спіну Арцёма Денисенка. Здалося, што ён гэтую сітуацыю, можа быць, трошачку і не кантралюе, але тым не менш размінуўся мяч са створам, і лік па-ранейшаму 1-0 на карысць нашай каманды, хаця, ведаеце, у апошнія хвіліны лік быў бліжэй да 2-0, чым да 1-1, але паназіраем мы з вамі, як гэты матч будзе развівацца. Вось, пад мае словы, неўдала гуляюць нашыя футбалісты. І, можа быць, у Нафтана будзе хуткая замена. Сапраўды, так і ёсць, бо будзе рыхтаваць табло рэзервовы. Рэзервовы сёння, нагадаю, Дмітрий Коржик, мінскі суддзя. Нечым не задаволены трэнерскі штаб Нафтана дзеяннямі сваіх футбалістаў, таму неўзабаве адбудзецца ўжо замена. Бачыце, я вось на пачатку матча казаў, што калі не будуць задаволеныя трэнеры сваіх каманд дзеяннямі футбалістаў, то ёсць рызыка, што пабачым у вельмі раннія замены. І сапраўды, як у ваду глядзеў. А пакуль якраз такі аўтар адзінай жоўтай карткі ў матчы, Яўген Пратасов будзе выконваць стандартнае становішча ў Нафтана. Таксама не вельмі высока накіроўвае ён гэты мяч, і Сергей Казека не беражэ галавы сваёй. І накіроўвае мяч, выбівае той наперад, і Денисенко прэсінгуе Марозік. Варта папрэсінгаваць брамніка, бо паказаў ён сябе ў гэтым матчы ўжо неўпэўнена. Серы прайшоў, і што, парушэнне можа быць на жоўтую. Так і ёсць. Любім мы такі футбол, сабры, падабаецца мне ён, калі ў другім тайме я ўжо буду маўчаць пра сарваны голас. Ну, прабачце, будзем разам каментаваць яго, а пакуль парушэнне правілаў. І яшчэ адна жоўтая картка, ведаеце, гэта адзіны пакуль паказнік, мусіць, па якім футбалісты Нафтана перамагаюць. Ладно, па колькасці удараў таксама перавага на іх рахунку, але тым не менш удары гэтыя не канвертаваліся ані ў што на табло. Лік па-ранейшаму 1-0 на карысць крумкачоў. І хто ж там на газоне? Ростислав Серы. Скажу шчыра, не здзіўлюся я, калі Ростислав все добра з Ростиславом. Просто прытрымліваем трошечку часу. У нас пакуль замена. Поле пакідае Артём Жвірбля, і замест яго на поле выходзе Артём Драбатович. Драбатович, сябры, падкажыце. Ну, Драбатовичам буду называць я гэта футбаліста. Магу памыляцца я, калі ёсць тут па трансляцыі заўзятары Нафтана, падкажыце мне. Цікава, конечно, незадаволены гульнёй свайго
яго футбаліста Ігор Крыўшэнка, ці можа быць нейкае пашкоджанне, можа быць не цалкам гатовы Артём Жвірбля, але вельмі нечаста гэты футбаліст выходзіць у стартавым складзе Нафтана. Толькі 2 матчы ён правёў і 135 хвілін адгуляў, а так пераважна ён за Нафтан 2 выступае ў другой лізе і, можа быць, сёння таксама не ўразіў ён Ігоря Крыўшэнка, 61-гадовага спецыяліста, якого мы з вами, напэўна, ну, маё пакаленне, ведаеце, такіх, тых, у каго ўзрост набліжаецца до 30, памятаюць перадусім як галоўнага трэнера Батэ, чалавека, які выводзіў у раунды плэй-оф гэты клуб, калі нам ужо пачало падавацца, што Еўракубкі гэта нешта рэальнае, нешта блізкае, менавіта гэта рабіў якраз такі Ігор Крыўшэнка. Прыгадваю я матч, не ведаю, это сезон 2006 года, напэўна, быў Батэ супраць кіпрскага АПЛ, такі феерычны камбэк, пасля паразы 2-0 здолелі перамагчы барысаўчане і, ну, амаль крочыць далей і дайсці да групавога раунда Лігі чэмпіёнаў. Гэта пазней, як вы памятаеце, у іх атрымалася, але цяпер мы пра такія поспехі, напэўна, не марым. Наш максімум гэта няшчасная Ліга канферэнцыі. Ну што, да, бачыце, з'явілася магчымасць у мяне паразважаць трошку абстрактныя тэмы, а пакуль Далідовіч прэсінгуе Денісенку, я думаю, гэта такі добры шанец сёння выціснуць нешта нашай камандзе. Сапраўды трэба падціскаць так рэгулярна Денісенку, бо ён сёння паказаў сябе не вельмі надзейным гульцом нагамі. Ведаеце, быў бы на поле Віталій Зігмантовіч, сказаў бы, што калегі яны, але Віталій Зігмантовіч гэты матч прапускае. І ў той жа момант варта адзначыць, што Віталій Зігмантовіч за апошні час вельмі шмат дадаў у гульні нагамі, і ўжо не магу я сказаць, што Віталь не ўпэўнена імі гуляе. Не толькі выдатнымі сейвамі адзначаецца, але вельмі дакладнымі перадачамі на адрас сваіх партнёраў, але Зігмантовіч гэты матч прапускае. Прычына вельмі простая, я думаю, памятаеце вы яе, папярэдні раунд, 1:32 кубка. Матч супраць Бабоўні, вельмі неабавязковую чырвоную картку атрымаў Віталій, атрымаў за тое, што не вельмі ласкава выказаўся на адрас суперніка пасля ўжо фінальнага свістка. Сеня Старыкаў з мячом, але не атрымліваецца ў яго прайсці свайго візаві, 8-га нумара Кірыла Ермаковіча. І ўсё ж такі праз паўзу фіксуе парушэнне правілу галоўны Віталь Палтаржыцкі, і ўжо наша каманда, я думаю, нікуды не спяшаючыся, будзе разыграваць гэты стандарт, а пакуль падглядзім з вами на табло і заўважым, што там ужо 36-я хвіліна падходзіць да свайго лагічнага заканчэння, 9 хвілін асноўнага часу першага тайму засталося. Гардзейчык, я не ведаю, гэта настолькі ўпэўнена ці настолькі, не ведаю, як згуляў Яўген, але выглядала досыць спакойна з ягонага боку. Сеня Старыкаў, няма нікога злева, шукае ён партнёраў і здалёк абірае такую опцыю стрэліць. Сеня Старыкаў, чаму бы не? У 27-й раз цягам першага тайма, скажу, Денісенку трэба правераць. Ён сёння не спакойны, ён сёння хвалюецца. Ён не асноўны брамнік у Нафтана, 6 матчаў толькі ён правёў, таму чаму б не даваць, чаму б не нагружаць яго працай, рана ці позна памыліцца. Ён! Да, маглі раўняць зараз лік футбалісты Нафтана, і мяч пасля навясной перадачы вельмі неўтульна, як бы, скажем так, вельмі непрыемна апускаўся у вугал брамы Владзіміра Бушма, але з гэтай брамай ён размінуўся. Ну што, падкажыце Яўгену Гардзейчыку, што гарыць ён, як кажуць футбалісты на сваім сленгу. І пакуль сапраўды не гаряць нашыя футбалісты, менавіта ў гэтым значэнні слова, а вось гараць сапраўды футболам яны сёння дакладна, зараджаныя яны на якасны, прыгожы футбол, я ўпэўнены, але перадусім упэўнены я, што на футбол з вынікам, футбол прагматычны, які, не гледзячы на гульню, якую б не паказалі нашыя футбалісты, прынясе нам пуцёўку ў 1/8 фінала. Вось тут, сябры, можете падказаць у каментарах, здаецца, 1/8 гэта найвышэйшае дасягненне Крумкачоў. А што тут? Што тут, товарищ арбітр? Прытрымалі нашыя футбалісты. 19-го нумара Алішера Рахімова, футбаліста з расійскім пашпартам, і ёсць парушэнне правіл, ёсць небяспечны стандарт, адсюль можна і стрэліць наўпрост па браме. Владзімір Бушма, улічваючы такую магчымасць, выстаўляе сценачку ля свае брамы. Цікава, колькі футбалістаў яна будзе налічваць, пакуль я 4 бачу, можна і 5-га туды дадаць.
Ну что ж, я думаю, наўпрост выстрэл мы побачым, улічваючы тое, якія стойкі занялі футбалісты. І 88-й нумар, гэта Артём Драбатович, свеженькі футбаліст, якраз такі правярае нашу сценку. Драбатович забірае гэты падбор і спрабуе другім тэмпам грузіць мяч у штрафную нашай каманды. А пакуль будзе аут. Што, сябры, 39-та хвілін да заканчэння падыходзіць, і аут на карысць Крумкачоў. Вельмі непрыемны аут, будзем шчырымі, ля свае брамы. Трэба яшчэ выйсці са свае паловы пасля такого вось становішча. І не атрымліваецца гэта ў нашай каманды, якраз губляе яна мяч, але тым не менш высока прэсінгуюць Нафтан нашыя футбалісты. Можа быць, змусяць памыліцца. Праз Денисенко гуляе Нафтан. І Сідар з Камарою. А той уже абірае варыянт далёкай перадачы, але далёкай не значыць добрай. У Камары гэты далёкі стрэл, далёкая перадача не атрымліваецца, і ўжо Бушма будзе ўводзіць мяч ад свае брамы. Бушма бадай, што мусіць адзін з тых футбалістаў у складзе Крумкачова, які часцей за ўсіх гэта мяча кранаецца, бо шмат мы бачылі удараў нейкіх там і падключэнняў Владзіміра Бушмы. Шкада, што няма ў нас з вами прасунутай статыстыкі, каб паглядзець это. І вось зноў жа з мячом Владзімір Бушма. Ну, магу сказаць дакладна, што ў складзе Крумкачова футбаліст такі часцей за ўсіх кранаецца мяча рукамі, нагамі то ўжо дакладна сказаць не магу вам, сябры. Зноў жа далёка ён уводзіць гэты мяч. Не так часта сёння мы бачым варыянт кароткага розыгрыша. Я думаю, разумееце вы, чым гэта абумоўлена. І серый адзмагаўся настолькі, што мяч зараз атрымалі крумкачы. І што, сутыкнуліся галовамі футбалісты Нафтана. Здалося мне нават, што не нашыя футбалісты тут спрычыніліся, таму быццам бы не стандарт, а спрэчны мяч, як гэта кажуць, павінен быць. Тым не менш, на газоне 8-й нумар Кирилл Ермакович, наш былы футбаліст. Я думаю, памятаеце вы, што ў сезоне 2020 на другую палову якраз такі гэта чэмпіянату Кирилл Ермакович далучыўся да Крумкачоў, 14 матчаў правёў, 2 галы забіў. Гэты сын Александра Ермаковича, я думаю, не адкрыю Амерыку я для вас, не скажу нічога новага. Такім чынам былы футбаліст Крумкачова, акрамя яго сёння мог згуляць і Михаил Калятка, чалавек, які наогул вельмі шмат Крумкачам аддаў, 76 матчаў згуляў, 9 мячамі адзначыўся, але няма яго сёння ні ў старце, ні ў заяўцы наогул. Ось, а таксама ў гэтым сезоне яшчэ лічыўся за Нафтан, але вельмі мала часу згуляў Артём Куратнік. Варта пра гэта сказаць, футбаліст, які яшчэ ў сезоне 2023 выступаў за Крумкачы, пайшоў потым на падвышэнне, памятаеце вы, у Ніву з Доўбезна правёў сезон там і яшчэ пайшоў на падвышэнне, паказаўшы добрую статыстыку, пайшоў у Нафтан, але ў Нафтане ўжо не атрымалася у Артёма замацавацца. Пераважна гуляў ён у складзе Нафтана 2 у другой лізе, а вось у вышэйшай лізе правёў толькі 3 матчы, агулам 65 хвілін, такі невялікі найгрыш у Артёма Куратніка, таму цалкам лагічна, што скасаваў ён якраз такі сваю дамову з Нафтанам і пайшоў у добра вядомую яму Ніву, дзе, я ўпэўнены, мае ўсе шансы, каб разрываць першую лігу ў другой палове гэтага чэмпіянату. Тым больш Ніва, я думаю, памятаеце вы, настолькі ўдала выступае. Я думаю, шмат хто з вас з цікавасцю назірае за гэтую каманду, бо, ну, зноў жа скажу, цікава было б паназіраць, як другі сезон у першай лізе правядзе гэтая каманда, бо памятаеце вы такі добра вядомы сіндром другого сезону, калі каманда не вытрымлівае сваю планку, трошку апускае. Пазней пра гэта абараняемся мы, але Гардзейчык, ну, вышэй за ўсялякія пахвалы, кажуць, гуляў Яўген. Ён сёння сапраўдная сцяна і выбівае мяч
за лінію брамы і будзем назіраць мы кутнік ужо на самым пачатку 44-й хвіліны гэтага першага тайму паміж Крумкачамі і Нафтанам. І давайте адзначым, што лік все яшчэ 1-0 на карысць Крумкачоў. Варта захаваць гэты лік, а можа быць падвоіць яго нашым футбалістам, чаму бы не. Можа зараз хуткую контратаку пасля розыгрыша гэтага кутніка мы з вами побачым, а пакуль рыхтуюць свой розыгрыш футбалісты Нафтана, менавіта нізам яны абралі такі розыгрыш і далёкі стрэл ад лініі штрафной абірае 10-й нумар, гэта Евген Пратасаў. І прапускаюць мяч нашыя футбалісты, не ведаю, непаразуменне гэта было, ці звыш высокая ўпэўненасць аднаго ў адным, але Марозіку наперад закідвае гэты мяч Владимир Бушма, і што, аут на чыю карысць, паказвае не на карысць Крумкачоў. Бакавы, і такім чынам з мячом футбалісты Нафтана все той самы Камара. Адзін з 4 легіянераў у складзе Наваполацкага Нафтана на гэты матч. Нагадаю, 7 беларусаў мусяць гуляць у стартавым складзе згодна з рэгламентаў, і 7 беларусаў у складзе Нафтана сёння маюцца, але таксама і 4 легіянеры ў нашым складзе. У складзе Крумкачоў я легіянераў не назіраю. Можа быць толькі Коскін і Міката, але і той легіянерам не лічыцца. У другім тайме з'явіцца на поле, але ўсё будзе залежаць ад таго, як матч будзе развівацца. Калі будзем назіраць лік 1-0 на табло, то я думаю, больш лагічна будзе з'яўленне футбалістаў больш абарончага плану, якія такія двухжыльныя, гатовыя адпрацоўваць на 350%. Гэта вось не тое, чым адзначаецца ў гэтым сезоне. Коскін, Міката прыгожа гуляе Далідовіч. Вельмі падабаецца он мне ў гэтым тайме, і гол забіў, шмат прыгожых дзеянняў і сваёй абароне часта дапамагае. А серый з перадачай у гэтай сітуацыі памыліўся, хаця сітуацыя была не самая складаная. Давайте прызнаемся сабе ў гэтым, а пакуль яму Камара развівае сваю атаку направа, і мусяць абараняцца ўжо нашы футбалісты на апошняй хвіліне гэтага тайма. І неўзабаве пабачым мы рэзервовага з табло. Гэта вельмі такая вялікая раскоша ў гэтым сезоне для аматараў Крумкачоў, для заўзятараў нашай каманды, бо на матчах чэмпіяната мы рэзервовага арбітра і не бачылі. Таму і не ведалі мы з вами, сябры, колькі будзе часу дададзена, пакуль, напэўна, ну што, колькі, падымай рэзервовы, пакажы нам. 1 хвілінка, ну цалкам усё лагічна. Не тое, каб найгралі на большы дададзены час футбалісты цягам гэтага тайма, і гэты ўжо дададзены час стартаваў, і ў гэтай апошняй хвіліну мусіць абараняцца наша каманда, але выбівае вось якраз такі мяч наперад Владзіслаў Далідовіч, але няма там нікога, там толькі Артём Денисенко. Ну што, Януш Ладуцька і далёкі стрэл ад Антона Суши. Ну што, я думаю, гэта апошні момант, небяспечны момант, які мы пабачылі у першым тайме. І зараз Владимир Бушма, нікуды не спяшаючыся, будзе уводзіць мяч ад свае брамы. І упэўнены я, што пад свісток Владимира Бушмы дакладней, пад увод мяча ад Владимира Бушмы мы гэты свісток ад Віталя Палтаржыцкага з вами пачуем і зацвердзім наступны вынік першага тайму, а вынік гэты 1-0 на карысць Крумкачоў. Так, і ёсць, Віталь Палтаржыцкі дае свісток, сябры. На 7-й хвіліне Владзіслаў Далідовіч вывеў Крумкачы наперад, дзякуючы памылцы Артёма Денисенко. Такім чынам 1-0 Крумкачы перамагаюць пасля першага тайма. І давайте адпачнем, мы з вами заварим гарбаткі, зробім ліманадзіка і вернемся на другі тайм, каб падтрымліваць нашу каманду ў гэтым вельмі непростым адказным матчы, які пакуль складаецца, магчыма, найлепшым чынам для нашай каманды. Адпачываем, сябры.
Сябры, вяртаемся на другі тайм матча Крумкачы Нафтан. Кубкавы матч 1/16 БТР Кубка Беларусі. Розыгрыш сезона 25-26. Пасля першага тайма Крумкачы перамагаюць Нафтан з лікам 1-0. Прызнайцеся шчыра, не такого развіцця падзей, можа быць, чакалі некаторыя нашы сённяшнія гледачы, але тым не менш лік менавіта такі пасля першага тайму. Гэты матч для вас на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы каментую я, Алексей Борисевич, і ёсць у нас адразу ж замена у перапынку. Яна, я думаю, цалкам прадыктаваная тым лікам на табло, бо Алішер Рахімаў месца на поле саступіў Івану Грудзько. Іван Грудзько, на хвіліначку, найлепшы бамбардзір Нафтана у вышэйшай лізе. Цэлых 2 мячы на ягоным рахунку. Кажу, гэта ладно. Без нотак здзекая, але ў рамках футбольнага клуба Нафтан у вышэйшай лізе 2 мячы – гэта найлепшы паказнік. Сябры ў яго і ў грузінскага форварда Спандерашвілі таксама тыя самыя 2 мячы. Ну што, нагадаю, што ў першым тайме на 7-й хвіліне лік у матчы адкрыў Владзіслаў Далідовіч, дэбютант нашай каманды. Скарыстаўся ён памылкай Артёма Денисенкі і зрабіў лік на табло такім, як мы яго бачым зараз. Ну і сябры, зноў жа, толькі пачаўся другі тайм. Давайце узгадаем склады, у якіх выступаюць каманды. Улічваючы, што Крумкачы ад моманту стартавага свістка на гэты матч свой склад не змянілі, то давайте пачнем з іх. Браму па-ранейшаму абараняе нумар 1 Владзімір Бушма, якраз такі ля ягонай брамы. Зараз адбываюцца небяспечныя дзеянні і працягваецца атака Нафтана, яна не завершылася. Марозік дапамагае сваім у абароне і адваёўвае мяч для Владзіслава Далідовіча. Той адзін супраць траіх, можа быць, атрымаецца працягнуць мяч у наша свеженька толькі з распраналкі форварда, але у любым выпадку кажам яму дзякуй за гэтыя высілкі, якія ён выклаў і паказаў у гэтай сітуацыі. Дык вось, Крумкачы далей па складзе: 3 Казека, 5 капітан каманды Ладуцька, 7 Зайцаў, 8 Старікаў, 10 Марозік, 13 Гардзейчык, Кутнік будзем назіраць мы з вами, 13 Гардзейчык, 18 Баранаў, 23 па-ранейшаму Ростислав Серы, 44 Далідовіч і 77 Варанович. Галоўны трэнер каманды Владзімір Бушма, ён жа сёння на полі. Я так мяркую, з лавы запасных сёння камандай кіруе Канстанцін Куімаў, у нядаўнім мінулым футбаліст нашай каманды, цяпер адзін з трэнераў у складзе Крумкачоў. Бушма, галоўны трэнер, ён жа брамнік, мяч пад кантроль забірае, і звярніце ўвагу, хуценька яго ўводзіць. Не трымаючы ні секунды, мусіць, пабачыў пэўны шанец Крумкачам збегчы ў контратаку. І сапраўды, Марозік за гэты мяч учапіўся, прытрымаў яго для нашай каманды і аут водзіць Крумкачы на самом пачатку другой паловы гэтага матча 1/16 кубка. Там жа Далідовіч гэтым мячом валодае. Прайшоў аднаго, хацеў сказаць другога, стрэліў ці навесіў, не ведаў, што намагаўся зрабіць зараз Владзіслаў, але тым не менш Кутнік зарабіў ён для свае каманды. І сябры, давайте пройдемся па стартавым складзе Нафтана. Ёсць пауза. Першы Артём Денисенко браму абараняе, 4 Суша, 8 Ермакович, 10 Протасаў, 11 Пранович, 21 Ігнацій Сідыр, знаёмая нам персона, капітан каманды, 31 Разыяў, 44 Саннікаў, 66 Камара, і на замену выйшлі 88 Драбатович і 99 Грудзько. А пакуль Кутнік ад Крумкачоў. І што, першым на мячы быў, хацеў я сказаць, Денисенко, але ўсё Яму сёння Дмітрий Загарэцкі, Сергей Никоненко, рэзервовы арбітр Дмітрий Коржик, інспектор Ігор Круг з Маладзечна і дэлегат Сергей Ильич. Ну што, пад мае словы, пад выкананне сёй афіцыйнай часткі на пачатку другого тайма мог Нафтан ладзіць небяспеку ля брамы Крумкачоў. Небяспека гэта і атрымалася, але безгалявой апынулася яна, а пакуль Старікаў 1 на 3 спрабаваў прайсці Сеня.
І ось треба менш, я думаю, таким чином гуляць нашаму футбалісту, бо вельмі дорага каштуюць страты мяча на сваёй палове поля, тым больш Нафтан узмацніўся пад гэты другі тайм. Все ж таки з'яўленне Івана Грудзько гэта відавочнае ўзмацненне, гэта чалавек, які забіваў па 1,5 дзесяткі мячоў у першай лізе за Макслайн, памятаем мы, і такое было. І было гэта, ведаеце, у 18-гадовым узросце, здаецца, даўно Грудзько гуляе, толькі 20 гадоў гэтаму футбалісту. І пакуль ён, напэўна, галоўная небяспека Нафтана ля брамы Крумкачоў на другі тайм. Яшчэ адзін шанец меў Нафтан, трэба ўсё ж такі адводзіць трошачку мяч са свае паловы, як мага далей ад свае брамы. Серы на Марозіка. Невялікай колькасцю нашай каманды ідзе ў атаку, але спадзяемся сёння не на колькасць, а на якасць нашых футбалістаў, менавіта ў нападзенні, без парушэння правілаў. А тут Казека, ўжо сцелючыся па газоне, адваёва гэты мяч, і што? Ну, няўжо парушэнне правіла было там, і Сеня, можа быць, нешта сказаў Камары, бо той завёўся адразу, але стрымаў сябе. Ну, Сеня, як мы ведаем, за словам, як той казаў, кішэню не лазіць. Сеня востры на язык футбаліст. І паспеў нават калісьці выдаліцца, я памятаю, у перадсезонным матчы, не стрымаўшы свае словы. У рамках дазволенага, тут Бушма. Слухайте, ну, сябры, 3,5 хвіліны мінула ў другім тайме, ўжо Нафтан, здаецца, па адчуваннях стварыў больш, чым было у цэлым першым тайме. Акуратна трэба быць у перадачах нашим футбалістам. Здавалася, трошку ў недадачу зараз аддаваў Старікаў, але тым не менш захавалі пад кантролем мяч нашыя футбалісты. І, напэўна, забыўся сказаць я, што галоўны трэнер Нафтана Ігор Клюшенко, 61-гадовы спецыяліст, які, здаецца, цэлую вечнасць трэніруе беларускім футболе. Я так яго ўжо гадоў 20 памятаю. І што, парушэнне правіла ўжо на карысць Крумкачоў фіксуе Віталь Паўтаржыцкі. І Камара завёўся са Старікавым. Попросил бы Сеню притрымаць сябе. І што, пакажа другому картку галоўны арбітр зараз. Так, сапраўды. І Камара, і Старікаў атрымалі па жоўтай на самым пачатку другога тайма. Ну, я скажу так, калі мы гулялі з вами ў шахматы, я сказаў бы, што гэта жоўтая больш карысная для Крумкачоў, бо ўсё ж такі Камара цэнтральны абаронца, у таго шанец атрымаць другую жоўтую і, адпаведна, выдаліцца з поля. Быццам бы тэарэтычна, так чыста статыстычна павінен быць вышэйшы. Але не значыць гэта, што трэба расслабляцца Старікаву і губляць пільнасць. У Сені пазіцыя таксама вельмі адказная. Ён складае такую двойку футбалістаў у цэнтры поля, у апорнай зоне разам з Алексеем Баранавым. А пакуль назіраем, як Казека шукае, але не знаходзіць. Ну, давайте трошку поругаем Сергея Васильевича. Ці то недакладна ён выканаў гэту падачу, ці то сапраўды не зразумеў ягонай задумы Уладзіслаў Далідовіч. Тым не менш, Далідовіч пакуль, напэўна, адзін з найлепшых у складзе нашай каманды цягам першага тайму. Рэдка памятаю, як памыляўся гэты футбаліст, а больш памятаю, конечно, вядома, галевое дзеянне ад яго, і неаднаразова дрыблінг паказваў гэты футбаліст, і было гэта часам вельмі прадуктыўна. А пакуль Зайцаў супраць футбаліста Нафтана выйшаў пераможцам з гэтай мікрадуэлі гулец у сіняй футболцы, але тым не менш падстрахавалі сваіх партнёры, і ў контратаку выбягаюць Крумкачы. 3-5 сітуатыўна выходзяць футбалісты ў белых футболках і зарабляе парушэнне правілаў Расціслаў Серы. Часта падае гэты футбаліст на газон цягам матчаў другой лігі, і сёння таксама неаднаразова апынваўся на газоне гэты футбаліст. І, можа быць, самае карыснае ягонае прызямленне на газон мы бачылі з вами зараз, бо вельмі, паўтаруся я, небяспечны стандарт атрымала наша каманда. Сябры, нагадваю, глядзім гэты матч на YouTube-канале Крумкачоў. Пад чатам у нас з вами ёсць трансляцыя, чат. Уже заговорваўся я, ёсць чат у трансляцыі, сябры, заходзьце ў яго, дзяліцеся ўражаннямі, будзем з вами абмяркоўваць, што на поле адбываецца. І Камара класна так
ведаеце, у якасці нападніка дзейнічаю ў гэтай сітуацыі, зразаю мяч, хацелася б мне ў сваю браму, але пакуль толькі ў накірунку свае брамы і кутнік побачимо з вами на самому початку 53-й хвилини матча. Ведаеце, цягам другого тайму все часцей і часцей я буду глядзець на табло, бо пакуль лік на карысць нашай каманды, мы з вами будем зацікаўлены як мага больш хуткім заканчэнні гэтай сустрэчы, можа быць і 53 хвілінамі мы з вами радыя былі б абмежавацца ў гэтай матчы, але мусім гуляць все 90. Паглядзім. Баранович ля мяча, мяркую я, здалёк не бачу, шчыра кажучы, хто там ёсць. І закруціў такі сухі ліст у браму Денисенкі. Кулакамі толькі той здолеў вынесці мяч за бакавую і аут зноў жа на карысць Крумкачоў. Хто будзе яго выконваць, пакуль з мячом Марозік, але можа быць аддаць некаму з латараляў нашай каманды гэтае права. Ну сапраўды той жа Баранович, які кутнік выканаў хвілінай раней, ён жа ідзе выконваць гэты аут. Чаму бы не скарыстацца такой сітуацыяй ля брамы суперніка, але не карыстаецца гэтым Ростислав Сер. Ёсць у таго часам праблемы з апрацоўкай мяча, і можа быць на гэта можам спісаць мы неўпэўненае дзеянне Ростислава. І ў гэтым моманце я адзінае толькі хацеў бы падказаць нашым паважаным болбоем, што не трэба так хутка сёння падаваць мяч суперніку. Сябры даражэнькі, давайте згуляем сёння адным мячом. Яго трэба будзе чакаць. Чаму б не карыстаць все футбольныя хітрыкі, калі перадусім стаіць сёння вынік матча, прагматыка. Гэта тое, што я б ставіў сёння перадусім. А пакуль Драбатович на правом флангу адыграўся з Саннікавым, і ўжо Ігнація Сідара падключаюць нашы футбалісты, а неўзабаве пабачым мы яшчэ адну замену ў складзе Нафтана. Бачу я ўжо чацвёрачку на табло рэзервовых, значыць поле пакіне Антон Суша. Хто з'явіцца замест яго, пакуль загадка для мяне, але не загадка для трэнерскага штаба. І з'явіцца на поле яшчэ адзін нападнік, гэта Альберт Капыціч. Ну, відавочна адчуваюць у трэнерскім штабе Нафтана, што трэба мяняць нешта, бо падсупакоілася гульня ў апошнія хвіліны і не дало таго плёну, якога чакаў трэнерскі штаб, з'яўленне на поле Івана Грудзько. Узмацняюць, працягваюць узмацняць атаку у трэнерскім штабе Новополацка. Значыць, што ўсё больш складана і складана будзе прыходзіцца хутчэй за ўсё абарончым рэдутам нашай каманды. Можа быць, на гэтае з'яўленне яшчэ аднаго нападніка адрэагуюць і ў складзе Крумкачоў у трэнерскім штабе, які сёння налічвае і толькі Константина Куімова, бо нагадаю, што Алексей Хадневич быў выдалены ў матчы супраць Бабоўні, таму гэты матч прапускае і не можа знаходзіцца, я так і разумею, на лаве запасных. Таму сёння там у адзіноце, у такой самоце Константин Куімаў у атачэнні сваіх футбалістаў. Олега Давідовича таксама. Заявлены сёння якраз такі, і я бачу доктар каманды Эдуард Калілец, але я яго не бачу. Не так важна гэта, бо Баранаў направа выдае на Давідовича і адзмагаўся той, і зарабляе кутнік на карысць нашай каманды. Ігнат Сідар, ведаеце, па старой памяці аддае мяч Крумкачоў, як мне здаецца. Давідович з поля сыходзіць у Крумкачоў. Вось яна першая замена, і на поле з'яўляецца Сергей Казека. Я думаю, разлік трэнерскага штаба відавочны. Сергей можа і фізічна адпрацаваць і дапамагчы сваім футбалістам, і ў тым ліку можа так пратараніць, праціснуць нападзенне, дакладней абарону суперніка і скарыстацца сваім шансам. Такіх у Крумкачоў будзе, магчыма, не шмат цягам другога тайму. Сябры, зазірнуў я ў каментары. Вельмі сёння не проста каментаваць, вельмі гучная падтрымка ў Крумкачоў сёння. Шмат заўзятараў, цікава, колькі паставіць інспектар у пратаколе. Пракідваюць мяч далей футбалісты нашай каманды. І што? Нічога, толькі Денисенко на мячы, хаця была спроба у Марозіка стрэліць, у Сергея Лынько таксама падмагацца за гэты мяч, але тым не менш пераможцам з гэтай дуэлі верхавой выйшаў Артём Денисенко. Бачна, што ўжо пачынаюць спяшацца футбалісты Нафтана, хаця гуляць у гэты матч яшчэ больш за 30 хвілін, час быццам бы ёсць.
але тым не менш хочуць задаць яны сабе такі пераможны імпульс, выйсці на такі рэгулярныя рэйкі, атакуючыя, але зрабіць гэта пакуль не атрымліваецца. І што, якое ж там парушэнне правілаў? Ладно, можа быць, яно і было, я перадузяты сёння глядач гэтай трансляцыі. Шчыра і зацята падтрымліваю крумкачы. А крумкачы тым часам абараняюцца. Такая адна з нешматлікіх у другім тайме пазіцыйных атак. Нафтана у нас з вами на ваших экранах. Бачу, сябры, перадаеце прывітанне з Вільні, падтрымліваеце вы крумкачы ў каментарах пад гэтай трансляцыяй, падтрымліваю іх і я, і дзячу вам за ўсе прывітанні, адкуль бы вы іх не перадавалі. З Вільні, з Кракава, з Філіппінаў, з Великабрытаніі часам мы атрымліваем прывітанні, адкуль толькі мы іх не чуем. З Аўстраліі Дзіма Падгорны мне калісьці падказаў, што ёсць у нас і там заўзятары, да? Цікава, ці ёсць на такіх далёкіх прасторах заўзятары Нафтана, цікава гэта мне. Моцна сумняваюся я ў гэтым. Сябры, нагадаў у першым тайме гісторыю супрацьстаяння ў гэтых каманд, нагадаю матч апошні, які адбыўся ў 2021 годзе і скончыўся ён тады безгалевой нічыёй. Адбыўся ў Новаполацку на стадыёне Нафтан, з лікам 0-0 тады каманды згулялі. Праўда, у тым матчы Ігнацій Сідар выступаў за крумкачы, пра гэта пазней. Гардзейчыка праламілі ўсё ж такі, але з парушэннем правілаў зрабіў гэта Руслан Разыев. Але ў любым выпадку Владимир Бушман на гэты мяч рэагаваў, забраў яго ў рукі. Дык вось, тады ў 21 годзе не толькі Ігнат Сідар, але і Лёша Баранаў быў у заяўцы нашай каманды. А цяпер вось яны, як вы бачыце, па розныя бакі барыкад. Між тым, акрамя Баранова, ведаеце, хто быў у запасе у крумкачоў тым матчы? Чалавек, якога мы моцна рады вітаць у клубе, гэта Вадзім Фаставец. Я думаю, чулі, чыталі вы гэтую навіну ў сацыяльных сетках крумкачоў ці ў нейкіх іншых спартыўных футбольных медыа Беларусі. Вадзім Фаставец будзе выступаць за крумкачы, але пакуль праходзіць сваю службу ў шэрагах узброеных сіл Рэспублікі Беларусь. Вадзім, але далучыцца, абавязкова далучыцца да нашай каманды. Трошку прыадкрыю я вам гэты сакрэт, але Вадзім далучыцца да каманды ў фінальнай частцы другой лігі. Ведаеце, засталося зусім не шмат. Засталося выйсці ў гэты фінальны этап, пакуль каманда выконвае гэту задачу. І калі яна туды трапіць, то там мы ўжо пабачым узмацненне ў выглядзе Вадзіма Фаставца, і моцна будзем рады гэтаму футбалісту, бо класная звязка ў іх была з Сенем Старікам. Вось казаў я вам цягам першага тайма, што Денисенко, брамнік Нафтана, такія дружочкі-піражочкі разам з Уладзіславам Марозам. Дык вось дружочкі-піражочкі гэта якраз такі, можна сказаць, і пра Фаставца з Старікавым. Такія сапраўды добрая звязка была, і па-за межамі футбольнага поля добра сябруюць гэтыя футбалісты. Таму, я думаю, будуць яны тэрарызаваць абарону суперніка цягам фінальнага этапа, а я спадзяюся, і цягам не толькі фінальнага этапа, але і фінальнага матча другой лігі, дзе мы нашу каманду і чакаем. Парушаюць правілы на Денисенку, але трымаецца за галаву футбаліст нашай каманды. Не бачу я, хто гэта быў, аранжавых буцаў, гэта можа быць і Зайцаў шчыра. Не Зайцаў, гэта Зайцава я бачу. Зайцаў ўсё ж такі досыць нізкарослы, 170-сантыметровы футбаліст. Ён заставаўся страхаваць Руслана Разыева, а на газоне гэта быў Яўген Гардзейчык. Любяць абаронцы нашай каманды аранжавы колер буцаў. Бачу, што я і ў Ладуцкі ёсць аранжавыя ўстаўкі на буцах. Можа быць, гэта нейкі такі крумкачоўскі тренд. Бачу яшчэ і ў серага такія ж буцы. Ну, не самая цікавая тэма для разважання, як мне здаецца, але дазваляюць футбалісты мне менавіта на гэты аспект футбольнага матчу звярнуць увагу. Што, давайте прыгадаем яшчэ, хто можа выйсці, хто можа ўзмацніць, я спадзяюся, склад крумкачоў цягам другога тайму. Это Кирилл Щербин, брамнік, 12 нумар, таксама другі Іваненко, 4 Тамкович, а пакуль Ленько за гэты мяч зачапіўся, аддае мяканька, акуратненька, укладае мяч у ножку Ростиславу Серому, той нікуды не спяшаецца, будзе шукаць, знаходзіць партнёра, ім робіцца Сергей Казека, той на Баранова, стеначка наших футболістаў. Выключаюць яны з гульні цэнтральнага абаронца Камару, а пакуль наш Варанкович якраз такі шукае адрасата гэтай верхавой перадачы, але не знаходзіць яго на вялікі жаль, і ўжо контратака такая
5-6 намячаецца, ну ўжо не будзем лічыць мы футбалістаў, шмат іх на палове поля Крумкачоў якраз такі, атака гэта ўжо пераходзіць на пазіцыйныя рэйкі, ўжо губляе на імпульс такой контратакі, якой яна пахла ад пачатку. Пакуль 88-й Драбатович з мячом, і што? Ёсць магчымасць у Нафтана, і трэба мяч выбіваць нашым футбалістам, робіць гэта Януш Ладуцька, капітан нашай каманды. Перадаюць, я бачу ў каментарах яшчэ і прывітанне з Вілі. Ну сапраўды адусюль глядяць Крумкачоў, асабліва сёння перакананы я, разыгралі мяч такім чынам футбалісты Нафтана, і без парушэння правілаў дзейнічае Сеня Старікаў, і мяч выходзіць за межы поля ад васьмёркі Нафтана. Гэта добра нам з вами знаёмы Кірил Ермакович. Нават не 8, здаецца, 88, памыліўся я, сябры. Это Драбатович, не так важно гэта, галоўнае, што мяч ад сваёй брамы будзе ўводзіць Владзіміра Бушма. У нас на гадзінніку якая 63-я хвіліна, ўжо добрыя 18 хвілін другога тайма мы з вами адназіралі, не так шмат застаецца часу, але яшчэ упэўнены і на гол, на 2 для супернікаў час ёсць, а пакуль Марозік гэты мяч забірае, прыгожа гуляе супраць суперніка ў цэнтр на Баранова. Лёша можа і здалёк стрэліць, але ўсё ж такі абірае варыянт перадачы не дакладна, але тым не менш валоданне наша каманда захавае. Ну і можна нікуды не спяшацца Зайцу з уводам мяча, тым не менш хуценька робіць ён гэта на адрес Марозіка. Ну Марозік 30 секундамі раней паказаў, што ён можа за кошт дрыблінга праходзіць суперніка. Можа быць, пакажа ён гэта і зараз, але ўсё ж такі з Зайцевым адгуляўся ён. І што, Кутнік? Не Кутнік ўсё ж такі. Ад брамы будзе ўводзіць мяч у гэтай сітуацыі Артём Денисенко. І Сергей Ленько ў самоце, ў такой адзіноце баражыруе у нападзенні Крумкачоў. Да, давайте, сябры, адзначым тое, наколькі самааддана сёння гуляюць гульцы нашай каманды, не шкадуюць ні сябе, ні суперніка, і пакуль робяць гэта вельмі плённа і вынікова, а пакуль здалёк стрэліў Драбатович, але хто такі Владзімір Бушма, каб прапусціць ад Артёма Драбатовича? Владзімір Бушма, чалавек, які добрыя 1,5 дзясяткі сезонаў адгуляў у найвышэйшай лізе нашага чэмпіянату, і тут паказаў, што не ведаю, сябры, нягледзячы на ўзрост, ні ў якім разе не згубіў ён сваіх рэфлексаў і вельмі выдатна згуляў у гэтай сітуацыі. Бушма, выцягнуўшы мяч з верхняга кута брамы. Можам толькі парадавацца за Бушму, але адзначым тое, што вельмі непроста апошнія якраз такі 1,5-2 хвіліны было нашым футбалістам. А Бушма, давайте згадаем тое, 83-го года народжання футбаліст, 41 год нашаму брамніку. Мусіць, адзін з самых старых футбалістаў, якія з'яўляліся ў Кубку Беларусі за ўсю ягоную гісторыю. Упэўнены я, што не самы стары, але адзін з іх дакладна. Ну і таксама давайте прыгадаем, Сергей Казека 86-го года народжання, таксама салідны па футбольных мерках зросту нашага цэнтральнага дэфа сёння, і всім складам Крумкачы на сваёй палове, бо канкрэтна ў гэтыя хвіліны мусім мы абараняцца. Але трэба выходзіць вышэй, падказваюць гэта і заўзятары. Я думаю, добра разумеюць гэта і футбалісты, але вельмі непроста нашим футбалістам у гэтыя імгненні на футбольным поле. Бушма з Казекам, якраз старая гвардыя. Можа быць, якраз такі Ленько падключыць зараз Казека. Ну, Ленько не Ленько, але заўважыў я, што Денисенко браму пакінуў. І вельмі дорага каштаваў Сергею Казеку гэты стрэл. Ёсць у яго нейкія праблемы са здароўем, пэўны дыскамфорт ён адчуў пасля гэтага стрэлу, і мусіць замену мы з вами пабачым. Ну, па пазіцыі гэта мог бы быць Мікіта Кухцік, я так бачу, яго сёння не звыклы 9-й нумар. Паглядзім, але не Кухцік на полі з'явіцца, а бачу Ян Камароў тэрмінова пабег размінацца. А пакуль варта адабараняцца нашай камандзе, улічваючы, што цяжка, ну, не вельмі комфортна Сергею Казека, тым не менш паказаў ён, што здолее працягнуць гэты мяч, расхадзіўся, разбегаўся Казека, і на футбольным полі ён застанецца. Тым не менш, я думаю, Ян Камароў будзе на пагаполе, і
У выпадку патрэбы ён выйдзе на поле і падменіць Сергея Васильевича. Анансаваў я магчымае з'яўленне Яна Камарова. Прыгадваў я, што не так давно футбаліст адзначыў свой дзень народзінаў, 22 гады яму. І вось такі падарунак мог бы ён сабе зрабіць, выйшаўшы у кубку ў 1/16 фінала супраць Нафтаны. Да, сябры? Адчуваеце вы і маё хваляванне? Я думаю, хвалюецеся і вы. Ну што, пытайце вы ў каментарах у чаце нашай трансляцыі, ці няма Шыбуна на трыбунах. Ну, скажу шчыра, Михаіла Шыбуна, якраз такі таксама футбаліста, які гуляў у сезоне 2021 супраць Нафтана, у тым самым апошнім матчы паміж камандамі. Михаіл, здаецца, выйшаў тады на замену. Ну, Шыбуна я на сярод заўзятараў не бачу. Заўзятараў сёння шмат, і не такая простая задача знайсці Шыбуна на трыбунах. Таму, сябры, калі раптам пабачыце яго, пішыце, маякуйце ў чатах. Прыемна было пабачыць. І Михаіл, і што, фіксуе парушэнне правілаў галоўны Віталь Палтаржыцкі. Ну, не згодны з гэтым заўзятары Крумкачоў. Можа быць, не пагаджуся і я, але не так добра той момант пабачыў, каб прааналізаваць яго. Тым часам ужо 69-я хвіліна стартавала, трошка больш за 20 хвілін асноўнага часу гуляць у гэты матч, і лік па-ранейшаму 1-0. Дзякуючы Владиславу Далідовічу, які ўжо поле пакінуў. Гардзейчык гэты мяч выбівае за межы штрафной, і Варанович абараняецца на Лынько. Сярожа добіць пас на Владислава Марозіка. Владик, прошу тебя, пройди, калі ласка. Камару не праходзіць у Владислав Марозик. Моцна прасілі яго аб гэтым все заўзятары на трыбунах, але трошку стушаваўся, разгубіўся ў гэтай сітуацыі Марозик. Не пабачылі мы найлепшую версію ўлады, якую мы моцна чакаем у гэтым сезоне. Тым не менш, небяспечна было ля брамы суперніка. На вялікі жаль, не выціснулі максімум. Адзначым Лынько за гэтую выдатную перадачу. Здавалася, што губляе ўжо Сергей мяч у барацьбе, але тым не менш адстаяў ён мяч для свайго партнёра па камандзе. Можа быць, Марозик мог бы і ўжо стрэліць здалёк, бо зноў жа сёння рэгулярна Артём Денисенко браму сваю губляе. Калі вы назіраеце за гэтым, і што запальвае становішча. І памыляецца, здаецца, судзейская брыгада ў гэтай сітуацыі. Тым не менш, не я суддзя, каб судзіць суддзю, прабачце ўжо за такі каламбур. Перагляджу я гэты момант у трансляцыі. Не, магчыма, ўсё ж такі, да, было стандартнае становішча. Ой, яке стандартне становішча па-за гульнёй, сябры. Прабачце, моцна хвалююся, ўжо трошачку ресурс на нулі, бо сапраўды вельмі шмат эмоцый і перажыванняў аддаецца на тое, каб падтрымліваць каманду. Я, можа быць, на нейкім моманце і пашкадую, што сёння абраў менавіта вось гэта каментатарскае попрышча. Ну што, пакуль стандарт у выкананні Нафтана, свісцяць заўзятары нашай каманды. І што, скідваў мяч, зараз Ігнат Сідар некаму са сваіх партнёраў па камандзе, але тым не менш першы там на мячы Владзімір Бушма. Бушма ўжо з Сідарам размінуліся. Бушма ў Крумкачах з'явіўся ў сезоне 2023, калі не памыляюся я. А Сідар той сезон ужо праводзіў па-за межамі нашай каманды. Лынько змагаецца за мяч, і ўсё ж такі мяч гэты губляюць. І Казека парушае правілы на сваім былым партнёры, на Ігнаці Сідары, і так трошечка паусміхаліся, перакінуліся рэплікамі былыя партнёры па камандзе. Зайцаў выносіць мяч за межы поля, і ўжо, ведаеце, ні секунды не губляючы дзейнічаюць футбалісты Нафтана, нягледзячы на тое, што яшчэ больш за 20 хвілін у іх, напэўна, ў распараджэнні ёсць. Тым не менш адчуваюць яны, што не так проста ім ствараць небяспеку ля брамы суперніка. Спадзяёмся, што гэтак жа непроста гэта будзе адбывацца і надалей. А пакуль Бушма на выхадзе шыкоўна гуляе Владзімір, і пакідае яму мяч Александр Варанович. MVP чэрвеня ў складзе Крумкачоў, нагадаю я вам, сябры. Ведаеце, настолькі імклівая у нас гульня, што я вам нават не паспеў прыгадаць все ж такі, хто там акрамя Брамніка і Тамковіча з Іваненкам можа ўзмацніць склад Крумкачова. Там, між іншым, ёсць і Мікіта Кухцік, і Коскін Міката, нумар 20.
Зайцев катит на Лынько, хотя мог бы Илья Зайцев и сам стрелить сдалёк, але робить гэта Сергей Казека, на вялікі жаль гэтым разам недакладна. Дык вось, хто яшчэ з Крумкачоў? Да, уже мог за размовы дать другую жоўтую Камары, мне здаецца, Віталь Палтаржыцкі. А ў складзе Крумкачоў яшчэ могуць выйсці на поле Маліноўскі, Пралеска, 24-й, 83-й Камароў, 89-й Лынько на поле ўжо з'явіўся, 96-й абаронца Алексей Козловскі таксама можа выйсці. Все будзе залежаць ад таго, як гэты матч будзе развівацца, а пакуль Баранов спакойненька скідвае мяч на партнёра. Серый у вельмі простай сітуацыі, ведаеце, тое, што называецца unforced error, кажучы англійскай, незмушаная такая, вельмі невымушаная памылка ад Ростислава. Вельмі дорага яны каштуюць для нашай каманды, бо кожная такая памылка прыводзіць да атакі, да небяспекі ў складзе, накладней з боку футбалістаў Нафтана. Абараняемся мы, 11-й нумар здалёк страляе, гэта Ігнат Пранович, але адабараняліся крумкачы, і Ростислав Серый за бакавую, прычым вельмі так хітра робіць гэта, далёка за бакавую мяч выносіць. Замены у нас адбываюцца ў складзе каманд. Казека поле пакідае, замест яго выходзіць Ян Камароў. Дзякуй Сергею Казеку за тыя высілкі, за тыя ресурсы, якія ён на поле аддаў. А чаму я бачу, што... Ну, паглядзі, мы не, на вадапой футбалісты, мусіць, пайшлі. Да, сапраўды такі вадапой цягам другого тайма арганізаваў футбалістам Сергей Казека, галоўны арбітр. Сябры, ўжо ўсё. Мяняйце ваша каментатара, гэты паплыў, а я бачу, што Ягор Шычко ў складзе Нафтана на поле з'явіўся. Таксама асвяжаюць свой склад футбалісты Нафтана. Я зараз не разумею. Я уже, сябры, трошки не разумею, што адбываецца, бо здарылася такая славесная перапалка паміж заўзятарамі Крумкачоў і некім з футбалістаў Нафтана, і, ведаеце, не стрымаўся нехта з футбалістаў і так лаянкай адказаў на выказванне з боку заўзятараў. Непрафесійна гэта, але не так важна гэта, пакуль лік 1-0 на табло на карысць Крумкачоў. Нагадаю, 75-я хвіліна ўжо стартавала. Эмоцыі, можа быць, сёння на карысць якраз такі Крумкачоў. І Лынько ўжо з некім пакрысе заводзіцца. Все цікавее і цікавее у нас робіцца на поле, все менш і менш футбола. І ведаеце, в сітуацыі, калі лік на карысць твае каманды, можа быць гэта і на карысць Крумкачова. Пра што сігналізуе? Пра што сігналізуе рэзервоў? Ён сігналізуе пра тыя замены, якія адбыліся. Я вам іх ужо агучыў, таму можам, сябры, з вами працягваць. І калі не памыляюся, я ўжо все свае слоты пад замену скарыстаў Арсенал, які Арсенал Нафтан, таму больш замен у складзе Нафтана мы, в прынцыпе, і не пабачым. У Крумкачоў жа права на замену яшчэ ёсць, бо пакуль толькі Лынько і Ян Камароў на поле з'явіліся, замяніўшы Сергея Казеку і Владислава Далідовича. Ёсць яшчэ шанс на одну замену у Крумкачоў. Можа быць, мы яе пабачым, можа быць, прыхавае яе на апошнія хвіліны трэнерскі штаб нашай каманды. А пакуль памыляюцца з перадачай футбалісты Нафтана, можам мы толькі падтрымаць іхнюю такую ініцыятыву. А вось гэтым разам аут застаецца ўсё ж такі за Нафтанам. І зноў жа хуценька, імкліва, за долі секунды, не губляючы ні імгнення, яны яго ўжо ўводзяць і вяртаюць у гульню, бо ўжо не так шмат часу застаецца, і Старікава праходзіць гвінейскі легіянер Нафтана Камара, які між тым з жоўтай карткай. Можа быць, варта скарыстацца гэтым Крумкачам і можа, ведаеце, такі шахматны размен зрабіць, недзе справакаваць таго ж Камару, каб пазбавіць Нафтан гэтага футбаліста на поле.
І футболіст гэты, звярніце ўвагу, трошечку вышэй пачаў гуляць пад заканчэнне тайму. Можа, гэта сітуатыўная з'ява, а можа быць і на рэгулярнай аснове. Варанович двоих за кошт дриблинга пройшов, троих пройсці не атрымалася. Аддае мяч суперніку по сваёй ахвоце. Тым не менш, Варанович класна ў гэтым моманце дзейнічаў. На вялікі жаль, максімум сітуацыі не выціснуў. Гардзейчык, трэба падымацца Яўгену пасля трошку неўдалага падкату, а пакуль Камара налева мяч адрасуе. І што, апрацоўвае той партнёр па камандзе. Але з ім Ілля Зайцаў, таго вельмі непроста прайсці. І што, ёсць шанец нанесці удару футбалістаў Нафтана. Выбіваюць яго сумеснымі высілкамі наш цэнтр абароны. Гэта Яўген Гардзейчык і Януш Ладуцька. Так, можна паляжаць, можна нават калі няма там таго дыскамфорту яго намаляваць, бо час працуе відавочна на карысць крумкачоў. Ростислав Серый між тим активно закликає заўзятараў падтрымліваць сваю каманду. Відавочна, камандзе трэба падтрымка ў гэтыя секунды, бо чым бліжэй да канца, тым больш горача будзе рабіцца ля брамы Владзіміра Бушмы. Спадзяюся, памыляюся я, і можа быць трошку іншы футбол мы пабачым у гэтыя апошнія хвіліны. Можа быць і крумкачы здолеюць забраць мяч пад свой кантроль, можа быць падтрымаць яго, хаця пакуль больш прадказальным бачыцца трошку іншы вынік, і упаваць на контратакі мусіць наша каманда. Можа быць, пад гэта выпусцяць некага з хуткіх футбалістаў нашыя трэнеры, бо ўсё ж такі здаецца, Сергей Ленько больш пра моц, пра габарыты, пра антрапаметрыю, але ў меншай ступені пра хуткасць. Тым не менш, абараняемся мы, і Лёша Баранаў рызыкоўна зараз было. Разумеў Лёша, што трэба далёка выстаўляць яму нагу ў гэтай сітуацыі. Тым не менш рызыкнуў, выйшаў пераможцам з сітуацыі. А на газоне хто? Футбаліст у аранжавых бутсах, гэта хто? Не Зайцаў, значыць Гардзейчык, хутчэй за ўсё. Ну, калі Гардзейчык поле пакіне, то па пазіцыі гэта альбо Казлоўскі, альбо Кухцік мусіць яго замяніць. А ля броўкі я бачу Панцелея Іваненку і Міраслава Тамковіча. Ну, гэта дакладна футбол. Хаця не, памыляюся, я Іваненку ў мінулым матчы бачылі на пазіцыі цэнтральнага абаронцы ў матчы супраць Трактара. Таму, калі спатрэбіцца, то і сёння Іваненка можа выйсці ў цэнтр абароны. Вельмі добра ён паказаў сябе на гэтай пазіцыі у матчы супраць Трактара. Але то быў Трактар, ніякі нулявы, машына, якая ўсё ніяк не завядзецца. А тут все ж таки команда вышэйшай лігі, і прытрымалі пакуль замену трэнеры нашай каманды. Мусім ўсё яшчэ працягваць менавіта такой 11-кай абараняцца супраць Нафтана. Ну што, левый фланг падключае Нафтан, і ўжо такім вельмі далёкім. І што, не было афсайду, і нешта малюе зараз у гэтай сітуацыі 88-й Драбатович. Ці не было там перагляджу я гэты момант, сябры, як і вы, таксама ў паўторы. Паназіраем, што ж там адбылося. Ну да, лік все ж таки 1-1 робіцца. Залічвае галоўны арбітр Віталь Палтаржыцкі гэта ўзяцце брамы. Тым не менш, 1-1, крумкачы ля свае брамы. Такая невялічка, можа быць, планёрка намячаецца, але не трэба апускаць галовы нашым футбалістам. Трэба змагацца. Яны сёння паказалі характар, паказалі, што нам сёння за іх ні ў якім разе не сорамна. Трымаліся доўга нашыя футбалісты. 35 хвілін на працягу другого тайма атрымліваўся іх стрымліваць напад Новополоцкага Нафтану, але ўсё ж такі не стрымалі яны іх канчаткова. І што, ці будзе нейкая замена ў складзе крумкачоў? Трэба разабрацца ўсё ж такі нашай камандзе. Нешта не ў парадку з Янушам, вельмі незадаволены ён. І таксама поле, я бачу, пакінуў Яўген Гардзейчык. Няўжо ў нас двойная замена адбудзецца, бо Гардзейчыка на поле я не бачу. Казлоўскі на поле з'явіцца, таксама бачу, хутка
здымае сваю трэніровачную манішку. І вось такі у нас вельмі раптоўна абноўлены цэнтр. Центр поля зараз з'явіцца, центр обороны з Алексеем Козловскім і Пантелеем Іваненко. Ну, ведаеце, вельмі непростыя апошнія хвіліны чакаюць нашу каманду, бо звыш дасведчаную звязку ў цэнтры Гардзейчык-Ладуцька мы мяняем на Іваненко-Ладуцька. Ну, не вытрымліваюць наши футболисты. Ладно, Янушу, такого ўзросту ўжо звыш дасведчаны, сур'ёзны, больш за 30 гадоў Янушу, а ў Яўгену Гардзейчыку не ведаю, што з ім адбылося, можа быць нейкае мышачнае пашкоджанне. Тым не менш, вось такі новы здвоены цэнтр у нашай каманды, і трэба не цурацца нашим футболістам як мага хутчэй увайсці ў гэты матч. І трэба дапамагчы ім гэтым нашим футболістам, нашим больш дасведчаным гульцам, бо і Пантелей, і Козловскі гэта футболісты, якім, ну, каля 20 гадоў. Козловскі ногу 2006 года народжання, Іваненко 2005, ім 20 гадоў гэтым футболістам няма, яны выходзяць супраць каманды вышэйшай лігі і мусяць згуляць самыя адказныя апошнія хвіліны матча. І што, выйдзе Бушма, выходзіць, але замінаюць таму гэта зрабіць, і нічога не сігналізуе гэтай сітуацыі Віталь Палтаржыцкі, хаця апелюе да гэтага менавіта Владимир Бушма. Ну што, 84-я хвіліна стартавала, я думаю, кожныя паўхвілінкі я ўжо буду глядзець на табло, бо з кожнай хвілінай, да, ўсё цяжэй і цяжэй назіраць за гэтым матчам, але ўлічваць, што лік 1-1, то такі лік азначае тое, што будзем назіраць мы дадатковы экстра-тайм, цэлых 2 па 15 хвілін, калі матч скончыцца менавіта з такім лікам. Не паразумеліся трошку серы, але адпрацаваў ён супраць суперніка, і мяч у нашай каманды, можа быць шанец зараз вывесці каманду наперад. У нас 84-я хвіліна падыходзіць да свайго лагічнага заканчэння. І ўжо, мусіць, не будзе больш заменаў, толькі, я думаю, вось не ведаю, шчыра кажучы, рэгламент. У выпадку экстра-таймаў, я мяркую, будзе ўсё ж такі права на дадатковую замену ў каманд. Тым не менш, калі ведаце рэгламент трошку лепш за мяне, падкажыце, сябры, не цураюся прызнацца, я ў гэтым аут на карысць Крумкачоў. Варановіч мяч уводзіць, нікуды не спяшаецца ён, на Лынько Сергей менавіта для гэтага і выходзіў, каб трошку за кошт антропаметрыі сваіх габарытаў гэты мяч прытрымаць, можа быць, праціснуць суперніка. І яшчэ адзін аут, які дазваляе выйграць дадатковы 10, 15, 20 секунд нашай камандзе. Таму карысна можам мы адзначыць, гэта гуляе наш звыш дасведчаны Сергей Лынько. Камароў з Баранавым зараз спрабавалі разгуляць, і памыляецца зараз Козловскі. Вось тое, пра што мы з вами баяліся, казалі, але зараз без парушэння правил з боку нашага футболіста дзейнічаў Пантелей Іваненко. А я так разумею, што Андрей Кулініч пайшоў на далёкую броўку падаваць мячы. Так, разумею я. Звыш дасведчаны болбой, ён жа часты аператар каманды. Ну, чаму бы не? Андрей Кулініч той чалавек, які эмоцыі можа лёгка не стрымаць, і, напэўна, ёсць чаму гэтыя эмоцыі не стрымліваць. Тым не менш, все гуляюць на карысць каманды. Трэба Кулінічу падыграць на здароўе. Трэба Пантелею Іваненку на газон прызямліцца. Ён упадзе, заробіць парушэнне правілаў, і ўжо 86-я хвіліна мінула за сваю палову. 3,5 хвіліны нам назіраецца, у вас 4,5 хвіліны нам назіраецца асноўнага часу гэтага матчу. Але я думаю, улічваючы колькасць замен, забіты гол, ну, 3 хвілінкі дадаў, да дакладны галоўны дадасць да гэтага матчу, сябры. Цікава, тебе жоўтай карткі Андрей Кулініч абышоўся ў гэтай сітуацыі. Што бачу, што больш за 100 наш чалавек гэты матч назірае. Прыемна гэта бачыць, пакуль абараняемся мы, і гэтым разам удар Драбатовіча не апынуўся галевым. Спакойненька забраў яго. Спакойненька забраў яго Бушма, а тут мы бачылі парушэнне з боку Камары.
Да, подказывают мне, что Андрей Кулініч ля лавы запасных не мячы падае. Не так гэта важна, сябры, хто там быў. Тым не менш, нехта, хто зацята падтрымлівае Крумкачы ў любым выпадку. Я здзіўлены моцна, што ў гэтай сітуацыі не зафіксаваў парушэнне правілаў галоўны і не даў другую жоўтую гвінейскаму легіянеру Нафтана, бо вельмі лёгка мог бы ён прагнаць таго прэч з межы поля, але тым не менш не наважыўся зрабіць гэта Віталь Полтаржыцкі. Ну, як кажуць, кішка танка можа быць, бо мала мае досведу якраз такі гэты арбітр у абслугоўванні матчаў падобнага ўзроўня. Пераважна ён абслугоўвае матчы D2, D3, ўсё ж такі ў вышэйшай лізе вельмі невялікі найгрыш у галоўнага арбітра сённяшняга матча, таму, можа быць, не хапае досведу накалу, які мы сёння з вамі назіраем у апошніх хвілінах гэтага матчу. Тым не менш, можа, дарма я на эмоцыях нагаворваю на галовы. І што падае, ведаеце, так вельмі тэатральна футбаліст Нафтана, Шытько, здаецца, гэта быў 14-й нумар, калі не памыляюся я, але тым не менш гульню ён працягвае, пенальці ён не зарабіў гэтай сітуацыі, а вось Ілынько парушэнне правілаў на сабе зарабляе. Браво, Сергей, досвед колькі не пі, не прап'еш. Ну, гэта я вам ні ў якім разе не намікаю, гэта проста карыстаю фігуру такую прыгожую маўлення, каб ахарактарызаваць тое, што вельмі ўдала зараз выканаў Сергей. І у нас 5 хвілін будзе працягвацца гэты матч. Паказваюць заўзятары на табло, просто з затрымкай стартавала у нас табло на стадыёне, таму ўжо асноўны час гэтага матчу скончыўся, таму 5 хвілін нам назіраць яшчэ у гэты матч. Адкуль ён взял 5, я трошки не ведаю, але, ну, пэўна, дапамогу аказвалі нашим футболістам шматлікія замены. Все гэта ўкупе дало тое, што менавіта 5 хвілін нам назіраць гэты матч. Добра, што якраз такі секундамет трансляцыі на YouTube-канале Крумкачоў не спыніўся, таму мы з вами якраз такі можам добра назіраць. Колькі у нас часу мінула, Серый рыхтуе свой стрэл. О, да, гэты стрэл. У футбольных воротах Нафтана все ж таки стрэл гэты размінуўся. Камаракі ўжо поле гэта мусіў даўно пакінуць, атрымаўшы другую жоўтую картку. Ну што, можа быць, жоўтую картачку мы, паважаны рэферы, выдам. Сапраўды так і ёсць на адрес Кіріла Ермаковича, экс-футболіста Крумкачоў. Гэта жоўтая, нагадаю я вам, у сезоне 2020 у ягонай другой палове Кірил Ермакович склад Крумкачоў бараніў і за 14 ён не адзначыўся. Можам парадавацца мы гэтаму факту, сябры з вамі. І хто будзе ўводзіць мяч? Хто там? Пантелей Іваненка, здаецца, так, сапраўды далёка загружае яго і але рукі не фіксуе, да, ўсё ж такі галоўны, хаця падказваць яму гэта з трыбун. Ну, але быццам бы і ніколі арбітры не мусілі слухаць падказкі з трыбунаў, мусілі кіравацца тымі, што яны бачаць на ўласныя вочы. Ну, кваліфікаваныя арбітры, кажу я, і не ведаю, да якіх ці адносяцца да такіх Віталь Полтаржыцкі, тым не менш, як ужо 6-7, здаецца, год нават абслугоўвае матчы нашых чэмпіянатаў другой лігі, першай лігі, нават часам і вышэйшую лігу яму давяраюць судзіць. А пакуль абараняемся мы, Казлоўскі. Ведаеце, так, ну, по-простому, але досыць надзейна згуляў Алексей у гэтай сітуацыі. У нас ужо 93-я хвіліна стартавала. І толькі 3 хвіліны назіраць нам у гэтым матчы. Ну, 3 дададзеныя хвіліны. Калі матч так і скончыцца, то побачым мы 2 экстратаймы по 5 хвілін, калі ніякім разе там у нас рэгламент не змяніўся. Не бачу я той рэгламент, буду шчыры, на ўласныя вочы, таму, сябры, будзем верыць. Камара! 1 супраць 2 у этой ситуации апынуўся, і вельмі проста ўжо, мне здаецца, у этой ситуации дзейнічалі наши футболисты, пакінуўшы мяч гэтаму легіянеру Нафтана. А тут Зайцев, вось той грызе газон просто на 200-300%, але ўсё ж таки атрымалася прайсці нашага футболиста гульца Нафтана, і нейкая заварушка там каля лініі брамы, і мяч выходзіць все ж таки за лінію гэтай брамы, за лінію той брамы, якую абараняе Владимир Бушма. Ну і я думаю,
Бушма яшчэ паўхвілінкі гэты мяч патрымае. У каментарах пытаеце вы, в какой форме хто. Ну, Крумкачы сёння ў белай домашняй форме, а Нафта у такім блакітным, хутчэй сінім комплекце формы выступае. Ну, а людзі ў салатавым, гэта, як вы здагадаліся, судзейская брыгада, добра разумееце вы гэта, але тым не менш пытаеце, хто ў чым, я вам і адказваю. Лынько малюе Сергей на досведзе, гэта парушэнне правілаў. Станіслаўскі дакладна сказаў: Сергей, я табе веру. Ну што, хто будзе выконваць гэты стандарт? Ці Варанович, ці, можа быць, Старыкаў? Не, мусіць Варанович, і вялікімі сіламі пайшлі наперад нашыя футбалісты. Ну, адносна вялікімі. Цэнтральныя абаронцы ўсё ж такі засталіся дома, так бы мовіць. Хто забере падбор? Камароў яго забірае, скідвае на панцю. Это я пра Іваненку. Той, здаецца, трошку загуляўся з мячом, тым не менш своечасова мяча гэта пазбавіўся, і Нафтан вялікімі сіламі 4-5 пайшоў. Але Камароў, гарыш ты, Ян, падказваю я са сваёй каментатарскай пазіцыі. Зразумеў гэта і сам Камароў. Мяча ўсё ж такі своечасова пазбаўляецца наш футбаліст. І ўжо пад кантролем нашай каманды ён знаходзіцца, а тым часам ужо 95-я хвіліна да свайго лагічнага заканчэння быццам бы падышла, таму, можа быць, вось у самыя бліжэйшыя секунды пачуем мы фінальны свісток. Трэба, я думаю, перавесці мяч кудысьці за межы свае траціны поля, каб пачуць гэты final whistle ад нашага сённяшняга галоўнага арбітра Віталя Палтаржыцка. Ну, ўжо доўга цягнецца гэтая атака. І ўсё ж такі, можа быць, дае фінальны свісток Віталь Палтаржыцкі. Ну што, сябры, 1-1 пасля асноўнага часу. Чакае нас 2 экстратайм па 15 хвілін. Неўзабаве мы з вами пачуемся, а пакуль трошку адпачнем. Назначається додатковий час. Два таймі по 15 хвилин.
Можно, ну. Говорил Павел, ну ты команду, я звонил, для того, чтобы продолжать смотреть за клубом. Вже третій отримлюється тайм. Кубковий матч 1-16, Крумкачі з Нафтаном. Давно не чулися ми з вами ціле кілька хвилин. Після основного часу матчу, як ви бачите, 1-1 і команда чекає 2 екстра тайм по 15 хвилин. Цей матч для вас коментую я, Олексій Борисевич. Віддихаюся собі трошечку я, бо справді емоції зашкалюють. І тим часом порушення правил на полові суперника отримала наша команда і є шанс. Є шанс скористатися стандартним становищем у нашої команди. Правда, нема на полі вже ні Януша Ладудьки, ні Євгена Гардзейчика. Люди, які за кошт свого високого росту могли б це стандартне становище використати максимально пльонно для нашої команди. А поки оказують допомогу Сергій Оленько, оказує допомогу сам Константин Куїмов. Бачите, сьогодні ніхто не цурається ніякої праці, все на користь команди, аби був пльон. І що, Козяку Оленько мусить після дозволу з боку головного вернутися на поле, а поки він за бровочкою знаходиться, треба трошки розходитися Сергію. А поки команда гуляє у 10 супроти 11 гульцов Нафтана. Нагадаю вам, сябры, як розвивалися події у цьому матчі. На 7-й хвилині Владислав Далідович відзначився голом, відкрив лік у цьому матчі, скориставшись помилкою Артема Денисенки. І довго трималася наша команда, і тільки на 80-й хвилині вона пропустила той гол, який перевів цю гульню у екстратайм. Нагадаю, Артем Драбатович, який з'явився на заміну ще у таймі першим, і він якраз таки відзначився гольовим ударом у таймі другим. Тепер вже мусять Крумкачі оборонятися. І треба, сябри. Бачимо 14-й номер, це Єгор Шичко. Можемо тільки ми попляскати у ладки зараз, оцінивши цей сейв Владимира Бушми. І да, справді підказують з трибуну, що брама у Нафтана пустая, буде шанс, сябри, можна скористатися і такою можливістю і здалек стрелять. Денисенко сьогодні вже начудить поспів трошку, але поки мусимо сконцентруватися цілком і думати тільки про оборону, бо менавіта, да, їй присвячені всі намагання нашої команди у ці останні там 1,5 хвилини. Не вийшов м'яч за лінію поля. Добре, я отсюда це бачу. Тим не менш, про що сигналізує арбітр? Про порушення правил з боку Нафтана. Порушують правила на Сеню Стариків і стандартне становище на користь нашої команди. Давайте, сябри, поспробуємо пригадати ще хутенько пробігчися і поглядіти, у яких складах команди гэты першы экстратайм пачалі. І што сігналізуе, што па тым мячы, які каціўся зараз, разыгралі гэтую стандартнае становішча футбалісты Нафтана, просіць ён гэта паўтарыць. Ну што, у бліжэйшай паўзе падкажу я вам склады, хаця, можа быць, сябры, зусім не да таго. Ёсць на тое магчымасць. Браму Крумкачоў сёння абараняе Владимир Бушма, нумар 1, далей па складзе 7 Зайцаў, 8 Старикаў, 10 Марозик, 18 Баранаў, 23 Серы, 77 Варанович. А таксама на замену выходзілі, сёння яны зараз цяпер ужо на полі. Гэта другі Іваненко, 83 Камаров, 89 Ленько і 96 Алексей Козловскі. Што
100 тысяч склада Нафтана. Давайте хутенько нагадаю я вам його. Перший Денисенко, 8-й Ермакович, 10-й Протасу, 11-й Пранович, 21-й по-ранейшему Игнат Сидор. И он сегодня капитанец, 31-й Разыл, 44-й Санников, 66-й Комара. Напевно, некая я вам залишнее назвал. На замену сегодня у нас вышли там 14-й Шитько, 17-й Копытич, 88-й Дроботович и 99-й Грудько. Да, некая я вам лишнего в складе Нафтана назвал. Буде жадання, виправляйте, розбирайтеся. Але я думаю, зовсім зараз не до того, в яких складах гуляють команди. Нашмат важніше буде назирати за тим, що відбувається на полі, бо сапраўды відовішча сьогодні неймовірне. Ми з вами назираємо. Звиш насичений на емоції матч. Я думаю, кожен з вас, хто зараз у екранів, навіть не коментуючи, а просто назираючи цей матч, ви будете після цього матчу спустошені, витиснуті як лимон, бо великих висілків коштував цей матч любому, хто дотичний до Крумкачов. Я в гэтым переконаний. Стариков на ногах утримався. І що, Сеня, може бути, заклав він гэты удар, але гэтым разом Денисенко уже не здриганув і хутенько кидає м'яч наперед. Футболістам свае команды, але гэтак жа імкліва назад вяртаюцца наши футболісты. Протасов показвае, што ён вольны, але партнёры яго ўшчэнт просто не бачаць, не зважаюць, не звяртаюць ніякай увагі на яго. І на правым флангу трымаюць гэты мяч футболісты Нафтана. Вось толькі зараз падключаюць фланг левы, і тое праз Кирилла Ермаковича. То есть спакойненько праходзіць Морозика. І ёсць шанец, была пазіцыя, мне здалася, для такого прицельнага удара у футболістаў Нафтана, але тым не менш абраў ён варыянт перадачы, і перадача гэта апынулася недакладнай. Будзе ажно двайная замена ў складзе Крумкачоў, як я бачу. Рыхтуецца Алексей Малиновскі. На полі з'явіцца і Коскін, і Міката. Ну вось ведаючы... І што, няма, становішча па-за гульнёй, паназіраем мы за працягам гэтай атакі, але фіксуе парушэнне правілаў у гэтай сітуацыі Віталь Полтаржыцкі. Нагадаю, Полтаржыцкі гэты матч абслугоўвае, ягоныя памочнікі Дмітрий Загарельскі і Сергей Никоненко. Рэзервовы сёння, якога мы вельмі часта назіралі, улічваючы колькасць замен. Это Дмитрий Коржик, інспектор сёння Ігор Крук і дэлегат Сергей Ильич. Ведаеце, па трэцім разе я вам это все распавядаю, сябры. Па чацвёртым ужо скажу шчыра, не буду. Уже ў другім экстратайме апусцім все фармальнасці і будзем з вами выключна назіраць за футболом, які пакуль нам всім падабаецца. Бо Крумкачы, не гледзячы на то, што ўжо там якая 97-я хвіліна ідзе, не гледзячы, што можа быць цяжка фізічнай камандзе, тым не менш намагаецца яна выходзіць у атаку і так ці інакш пагражаць браме суперніка. Ну я б не назваў гэта так ці інакш. Мы літаральна хвіліну таму бачылі звышнебяспечны стрэл ад Сені Старикова. Быў бы не такі востры вугал, можа быць нешта больш галявое атрымалася б у гэтай сітуацыі. Бушма, не гледзячы на тое, што, можа быць, сонца замінала Владимиру Фомичу, спакойна забраў мяч і водзіць таго хутенька на Арсеня, але вось Сеня хацеў сказаць я, падумаў, гэта ў галаве прамаўчаў, бо сапраўды здалося мне, што можна было больш все ж такі эфектыўна скарыстацца мячом у гэтай сітуацыі, а так мусім абараняцца. І Іваненко супраць нападнікаў Нафтана. І добра, што Протасов зараз не чакаў гэтага мяча. Іначай бы мог бы скарыстацца гэтай сітуацыі. Ну што, дзесятка гэта Морозик поле пакідае. Замест яго на поле выходзіць Коскін і Міката. Замест каго ж на поле выйдзе Алексей Малиновскі. Замест Ростислава Серага з'яўляецца ён. Ну што, Малиновскі, давайте адзначым, гэта гуляе другі раз у сезоне. Першы раз ён выйшаў у першым жа туры, у стартавым туры чэмпіянату ў другой лізе супраць Трактора, але там жа ён нават не дагуляў першы тайм, вымушаны быў сысці з поля па прычыне пашкоджання. І вось толькі зараз Лёша аднавіўся і выйшаў на поле, трымае яго. І ўсё ж такі з парушэннем правілаў робіць гэта Кирилл Ермакович, фіксуе гэта Віталь Полтаржыцкі. Да, нешта падказваюць з трыбунаў былому гульцу нашай каманды, што
Ой, сябры, ведалі б вы, наколькі зараз весело знаходзіцца на трыбунах і слухаць все тыя воклічы, што даносяцца вакол, бо да, ёсць і такое, што заклікаюць да адстаўкі Ігоря Крыўшэнка. Но гэта не нам з вами вырашаць, гэта кіраўніцтву футбольнага клуба «Нафтан». Мы-то сваім трэнерам задаволеныя больш чым, як мне здаецца. Сёння трэнерскі штаб выдатна падрыхтаваў каманду, настроіў яе, каб пазмагацца за перамогу, не пабаюся гэтых словаў, бо да 80-х хвілін менавіта да, пераможным лік быў на сённяшнім табло стадыёна «Арцар БДУ» на Семашкі, дзе мы сёння гэты матч назіраем. Між тым на дворе, давайте я так ужо адзначу, сёння звышфутбольная, заўзятараў шмат, таму мне здаецца класны варыянт для абралі тых, хто сёння вырашылі наведаць гэты матч і ні на хвілінку не пашкадавалі. Да, нешта гледзячы гэты матч і то, як ён развіваецца, прыгадваецца сезон 2021, калі мы ў кубку давялі ўсё да серыі пенальці супраць Нёмана. Праўда, у тым матчы Нёман канчаў той матч у 9 супраць 11. Тым не менш, у серыі пасляматчавых пенальці зазналі перамогу тады гульцы Гродзенска Нёмана. Як яно будзе сёння? Мы з вами паглядзім. Пакуль да пенальці яшчэ далёка. Да пенальці яшчэ хвілін 20, будзем шчырымі. У нас ужо 101-я хвіліна стартавала. Сідар. Гэта я пра цэнтральную абаронцу, а не пра той напой, які многія з вас зараз бы з вялікім задавальненнем ужылі ў такое гарачае футбольнае надвор'е. Ермакович спрабуе прайсці Маліноўска, але свой лепшы футбол Кірыл, можа быць, паказваў у складзе Крумкачоў. Іваненко, я проста здымаю шляпу перад Пансілеем, таму што гэта было шыкоўна ў выкананні нашага цэнтральнага абаронцы. Не хачу сурочыць ні ў якім разе, але пакуль вось, былі ў мяне пэўныя такія апасенні наконт таго, як сябе пакажа пара цэнтральных абаронцаў Іваненка і Казлоўскі. Тым не менш, паказвае яна пакуль сябе не горш, чым Гардзейчык і Ладуцька. Сеня на палове поля супернікаў апынуўся на самым высокай пазіцыі ў нашым складзе, але ўсё ж такі апускаецца ніжэй, каб дапамагаць сваім пры абароне брамы, бліжэй туды да Алексея Баранова. Хаця Старікаў зараз з выхадам Маліноўска, я гляджу, быццам бы трошку вышэй пачаў гуляць, хаця регулярна мяняюцца пазіцыямі, то Маліноўскі апускаецца ніжэй, то Старікаў. Складана пра гэта казаць, не ведаю дакладна. Ўсё ж такі як зараз дзейнічаюць па пазіцыях наши футболисты центра поля, але не так важно гэта, давай будем шчырымі. Важнее то, якіх КПД, якая карысць ад гэтых дзеянняў наших футболистов атрымліваецца. Між тым, 13-я хвіліна першая экстратайма стартанула. У нас з вами Старікаў на Лынько, і той не паразумеўся, напэўна, з Маліноўскім. Можа быць, не такім благім рашэннем было б стрэліць здалёк па браме Арцёма Денисенкі, чым вось такое непаразуменне паміж нашымі футбалістамі. Забываюцца яны, з кім гуляюць, часам уключаюць рэжым такого трактара, умоўна кажучы, калі яны той трактар каталі, як маглі, раздавалі прыгажосці налева і направа. А сёння ўсё ж такі трэба падключыць прагматыку і эфектыўнасць, а не эфектнасць. Не атрымаўся удар, атрымаўся прастрэл і замітусіўся мяч у штрафной. І што, няма парушэння правілаў на нашым футбалісце? Я пра Камарова канкрэтна зараз. Тым не менш, забіраюць мяч пад кантроль ўсё ж такі футбалісты Нафтана. Другі тэмп атакі таксама за імі. І што? 2-1 робіцца лік у гэтай сітуацыі. Восьмы ці 89-й нумар гэта быў. Ну так, падказваў мне дыктар па стадыёне, што быў гэта Іван Грудзько. Я сябры, ведаеце, Грудзько сёння забіў цэлы гол, цэлых 2 забіў ён за ўвесь чэмпіянат у вышэйшай лізе. Неблагі паказнік для яго сёння, тым не менш адзначаем, што лік на 103-й хвіліне матча робіцца 2-1. І варта адзначыць, што футбалісты
Нафтана зрабілі гульню Нафтана сёння тыя футбалісты, якія выйшлі на замены. Артём Драбатович і Іван Грудзько. Тым не менш, ёсць час у нашых футбалістаў, каб падраўняць лічбы на табло і перавесці ўсё у серію пенальці. Не варта адчайвацца, не варта сумаваць, пакуль мяч яшчэ на футбольным полі і ёсць час гуляць. Лынько змагаецца супраць Сідара, але там што? Там фіксуе парушэнне правіл недалёка ад нас броўцы Віталь Палтаржыцкі. І што, можа быць, скарыстацца вось гэтай апошняй хвілінай першага экстратайма і ўсё ж такі падраўняць лік на табло? Чаму б і не? Гэты матч сёння ўжо неаднойчы паказваў нам, што сюрпрызы могуць здарацца. Баранов змагаўся, ёсць у яго партнёры наперадзе. І што гэта робіць Альберт Капыціч? Гэта футбаліст, ведаеце, сёння сапраўды адзначаюцца футбалісты, якія выйшлі на поле не з першых хвілін. І, здаецца, зараз можна было і не жоўтай абмежавацца за такі падкат, але тым не менш за такое рашэнне прыняў Віталь Палтаржыцкі. Пачынаюць пакрысе абражаць, на вялікі жаль, заўзятары саперніка нашага сённяшняга. Не падтрымліваю я і такія ініцыятывы. Трэба з павагай ставіцца да суперніка, як бы ён сёння не выступаў, як бы сёння не радаваўся і не правакаваў нашых заўзятараў, тым не менш гэта іх асабістая справа. Мы крумкачы, мы трымаем сваю галаву годна і ні ў якім разе не мусім спускацца да нейкіх абразаў, лічу менавіта я. Баранович з Зайцевым разгулялі гэты мяч, падключылі фланг правы, там Маліноўскі губляе мяч, тым не менш працягвае прэсінгаваць суперніка і прэсінг дае плён. Козловскі! Ці то стрэліў, ці то аддаваў перадачу на Коскіна Мікату, але не дацягваецца той да мяча. Вітаць мяч яшчэ ў першым экстратайме. Я не Ванга, але часам кажу праўдзівыя словы, таму сябры. Буду спадзявацца я, што ў экстратайме нумар 2 крумкачы здолеюць выціснуць максімум з тых рэшткаў сіл, якія засталіся, каб все ж таки адзначыцца голам другім і ўсё ж таки зазнаць сёння перамогу. А пакуль давайте адпачнем хвілінку другую, каб неўзабаве пачуцца з вами на гэтым сапраўдным футбольным трылеры. Сябры, вяртаемся на другі экстратайм 1:16 БТР Кубка Беларусі, розыгрыш 25-26. Давно не чуліся з вами. Лічоную хвіліну-дзве, за гэты час нічога не змянілася. Лік на табло па-ранейшаму 2-1 на карысць наша сённяшняга суперніка футбольного клуба «Нафтан». І што такое? Не разумею я, у нас на газон прилёг 11-й номер. Ігнат Пранович, і не разумею, не побачив я порушення правил з боку наших футболістів, не побачили його і наші заўзятары, але тим не менш Віталь Палтаржыцкі пригадує, що свисток при ім і показує, що треба оказати допомогу Ігнату. Ну, не здивлюся я, коли неўзабаве той хутенька падымецца з газона і уключыць свою другую, третью хуткасць. Але тим не менш, пакуль наперадзе Нафтан, таму цалкам разумею суперніка, які будзе да апошняга цягнуць часу у такіх спрыяльных для таго абставінах. Тым не менш, кульгаючы на адной назе пакідае поле Ігнат Пранович, можа быць, все ж таки дарма яго заўзятары абвінавацілі ў сімуляцыі.
прылёг на газон і будуць аказваць яму дапамогу. Ёсць колькасная перавага ў крумкачоў, давайте шукаць пазітыў і ў гэтым. 11-10 зараз выступаюць нашыя футбалісты, таму чаму б не скарыстацца гэтай мажлівасцю і можа быць падраўняць і склады, і у тым ліку лік на табло. А пакуль Артём Денисенко далёкім стрэлам накіроўвае мяч наперад, тым не менш Баранаў змагаецца супраць 14-го нумара, гэта Егор Шычко. Не памыляцца прашу я нашых футбалістаў. І не памыляюцца яны. Маліноўскі на Лынько. Сергей можа і стрэліць, але знаходзіць партнёра. Але там шэраг ног футбалістаў Нафтана не дае мячу прайсці да адрасата ў выглядзе футбалістаў у белай форме, а менавіта ў гэтым камплекце выступаюць сёння крумкачы. Нафтан, нагадаю, у сіняй форме. Матч гэты абслугоўваў Віталь Палтаржыцкі, казаў я вам ужо пра гэта неаднаразова. І такімі тэмпамі можа згубіць ён кантроль над гульнёй, калі будуць працягваць менавіта так сябе паводзіць футбалісты Нафтана. Вось прысеў, падняўся. Ну, неаднаразова я чуў, што газон на Семашкі ён лечыць. Вось, напэўна, зараз такія ўласцівасці прадэманстраваў газон, менавіта стадыён Арцар БДУ, дзе крумкачы праводзяць свае дамашнія матчы, дзе і сёння яны дома прымаюць суперніка з далёкага Новаполацка. Суперніка гэта яны умеюць перамагаць у агульнай гісторыі супрацьстаянняў. Перавага за крумкачамі. За 12 матчаў 7 перамог здабылі якраз такі нашыя футбалісты. І сёння мы працягваем да апошніх хвілінаў верыць у тое, што і сёння наша каманда здабудзе перамогу. Сігналізуе бакавы, што было становішча па-за гульнёй. Ну што ж, паверым яму на слово. І Лынько падказвае партнёрам, што высока сустракаем суперніка. Ну так і ёсць. Якая розніца? 1-3, 1-4. Калі можна адквітаць мяч і перавесці гульню ўжо ў серыю пенальці. Нагулялі футбалісты Нафтана зараз дакладна ўжо на папярэджанне за зацяжку гульню. Але я ж кажу, Віталь Палтаржыцкі не такі дасведчаны арбітр, каб все ж таки вельмі добра адчуваць імпульс матча, трымаць яго пад кантролем. Таму сёння я яго ў гэтым ужо неаднаразова абвінавачу. Магу сабе дазволіць, каментую я для YouTube-канала Крумкачоў, магу быць перадузятым і зацята падтрымліваць сваю каманду сёння. Коскі на Камарова, той на Лынько. Ёсць парушэнне правілаў. Дайце Варановічу гэты мяч. Што, выберуць варыянт хуткага розыгрышу нашыя футбалісты? Да, ёсць магчымасць стрэліць наўпрост са штрафнога зараз нашым футбалістам. І, здаецца, пазбаўляе гэта мяча Александра Варановіча Арсеній Старікаў. І менавіта Сеня будзе ўключаць сваю гармату, добра вядомую нам з вами. І так я моцна хачу пачуць секунд праз 20 знакамітая сіла ад Сені і заўзятараў. Ну класна стрэліў Сеня, можа там не ў 9. Оставалася Артёму Денисенко, як перавесці гэты мяч за лінію брамы. Варанович падказваў таму Лынько, быў гатовы Сергей адкрыцца. Варыянт розыгрышу верхам абіраюць нашыя футбалісты. І замітусіўся той у штрафной. Камара, трэба падбіраць яго нашым футбалістам. Зайцаў стаў на шляху мяча, забірае пад кантроль яго наша каманда. Старікаў налева з мячом Зайцаў. Ні секунды не губляюць нашыя футбалісты. У нас всього 10 хвілін засталося ў другім экстратайме. І тут Лынько, здавалося, на досвідзе аддаваў гэту перадачу, але трошачку перамудрыў. Ён ці не зразумелі яго ўсё ж такі партнёры. Не ведаю, каго вінаваць у гэтай сітуацыі. Тым не менш, забіраем пад кантроль ўжо другім, трэцім тэмпам развіваем гэтую атаку. Варанович адзмагаўся ад каго? Ад нашага футбаліста мяч выходзіць, і ўсё ж такі Артём Денисенко у гэтай сітуацыі будзе ўводзіць мяч. Ну, от не ён сам, дапамогуць яму ў гэтым партнёры. Дык што, давайте сустракаць суперніка, калі ён убірае такі варыянт розыгрышу мяча, чаму б не уключыць звышвысокі прэсінг. Гэта мы можам, умеем, не толькі ў другой лізе, але паказвалі мы гэта і сёння. Ну што, Ян? Цікавае рашэнне выбірае Ян, і трэба ўключацца!
Коске трошку лічоных метраў гэтага футбольнага газона не хватае Коске. Свою выбухную хуткасць паказаў нам зараз Коске, але яе не хапіла ў гэтай сітуацыі. Тым не менш трэба заставацца там жа Коске і вымушаць Камару, які нейкім цудам застаецца на газоне, хаця даўно ўжо мусіў гэты газон пакінуць. Вымушае памыліцца суперніка і з мячом зноў Крумкачы. Баранов. Пайшоў ён у обыгрыш, але мяч на вялікі жаль губляе. Тым не менш ужо які там 27-й тэмп ад нашай атакі намячаецца. Козловскі з Пантелеем Іваненкам разгулялі яны гэты мяч. Яшчэ одна дакладная перадача. Зайцев, двужыльны Зайцев, чалавека, якога два сэрцы. І пабаяўся, не ведаю, не здагадаўся да гэтага Коскі наміката, што трэба да апошняга сцяліцца, класціся па гэтым газоне, сціраць каленкі, сціраць все, што толькі можна, набіраць поўныя шорты гэтай крошкі газона Цар БДУ, каб все ж таки падраўняць лік на табло. Гуляць, сябры, засталося зусім не шмат. У нас 112-я хвіліна стартавала, дакладней уже падходзіць да свайго лагічнага заканчэння. То бок 8 хвілін нам назіраць у гэтым матчы, плюс час дададзены, колькі ж дадасць. Асноўнае пытанне добрае, але вось улічваючы такія зацяжкі часу з боку футбалістаў Нафтана, дадаваць можна яшчэ адзін экстратайм смела. Бо Нафтан ужо даўно не адчувае сябе камандай вышэйшай лігі, ён, паціснуўшы хвасты, баязліва гуляе супраць каманды другой лігі. І зараз фіксуе парушэнне правілаў, на вялікі жаль. Віталь Палтаржыцкі выдае жоўтую картку на адрес наша Алексея Баранова. Ну што ж, добра, ведаеце што, скажу я так, резюмуючы, гэта парушэнне правілаў і кампетэнцыю арбітра. Добра, што пенальці не прызначыў, скажу я ў гэтай сітуацыі, бо можна было б і такога рашэння чакаць ад галоўнага. Тым не менш назіраем мы, сябры, стандартнае становішча ля брамы нашай каманды. Там Драбатович, аўтар таго самага гола на 80-й хвіліне і дзесятка, здаецца, Еўген Пратасаў, украінскі легіянер. Той самы, які вельмі гучна, з вельмі зацягнутымі стогнамі прыземляўся на газон, памятаем мы гэта. Зараз будзе спрабаваць агарчыць нашу каманду. Да, сапраўды, ён з левай паспрабуе стрэліць. І, ну, вельмі проста выглядала гэты мяч, вельмі проста для Владзіміра Бушмы, і пераводзіць ён на кутнік. Недобрая навіна для нас, але і не горшая, шчыра кажучы. Недобрая, таму што Нафтан да заўтра будзе разыгрываць гэты кутнік, хутчэй за ўсё. Тым не менш, няма куды спяшацца суперніку, і гэтым разам зноў жа паўторыць розыгрыш стандартнае становішча. Все той жа футбаліст, это Еўген Пратасаў. Трэба давараняцца нашай камандзе, ўжо пасля думаць пра тое, як бы выйсці ў атаку. А Пратасаў, ну, я не ведаю, на якім узроўні выканаў ён гэты стандарт, але тым не менш выканаў ён яго, выйшаў куды? За бакавую? Ці парушэнне правілаў там было? Не, аут, все ж таки, да, выходзіць за межы поля мяч. І на вялікі жаль не атрымалася якраз таки скарыстацца гэтым і выйсці ў сваю атаку нашым футбалістам. Мусім зноў жа абараняцца, і Грудзько за гэты мяч зачапіўся. Але не ўтрымліваць пад сваім кантролем мяч футбалісты Нафтана. На флангу Маліноўскі шукае Коскі на мікату. І што, Камара, ці не скідваў ён свайму мяч у гэтай сітуацыі. Я трошачку, можа быць, разгубіўся ў моманце, пагляджу я гэта на паўторы. Но ў любым выпадку не мэтанакіравана гэта было, таму не мэтанакіравана рабіў ён гэта, таму свабоднага мы ў гэтай сітуацыі не пабачылі. Тым менш перагляджу я гэты момант на паўторы, калі будзе ў мяне на тое магчымасць. А пакуль Пантелей Іваненка змагаецца, абараняе. А нават не нагой, здаецца, скідваў Камара свайму брамніку. Тым не менш, небяспеку мы ў той сітуацыі не стварылі. Коскі. Да, шмат мы кажам пра тое, што Коскі ў гэтым сезоне ўжо не той. Я не ведаю, дзе ён знаходзіцца думкамі. Можа, ў роднай Японіі, можа, яшчэ нейкім экзатычным чэмпіянаце Коскі на міката зараз жыве, бо фізічна ягонае цела, здаецца, далёка за межамі Беларусі, бо, да, часам ёсць пытанне,
па тым, што вырабляе на поле Коскі, а пакуль парушаюць правілы на Сеню Старыкова. У Сені ёсць пэўныя праблемы з здароўем. Дапамагае яму ў гэтай сітуацыі Лёша Баранаў. Важна, каб все было добра з Сенем, важна, бо, здаецца, замена ўжо і няма. У раўназначнай замены, дык, мне здаецца, дакладна. Ёсць Міраслаў Тамковіч, які мусіў з'явіцца на поле, але не паспеў ён выйсці. Памятаеце, намячалася такая двойная замена напрыканцы матча, але па выніку толькі Панцелей Іваненка на поле з'явіўся. А пакуль вырашылі разгуляць мяч нашыя футбалісты. Старікаў з Баранавым, той направа на Зайцева, Панцелей Іваненка. Шэраг дакладных перадач у выкананні нашых футбалістаў. Камароў! І што? Я не ведаю, ці то перадачу аддаваў, ці то сапраўды так хітра закідваў за шкірку, як той казаў Артёму Денисенку. Але тым не менш мяч ж такі межа поля пакінуў. І Сеню аказвае дапамогу наўпрост на поле. І што, ёсць варыянт правесці замену ў Крумкачоў, ці ўсё ж такі яе няма? Паглядзім мы з вамі, сябры, неўзабаве. Мне цікава, канешне, навошта на свой гадзіннік паказвае Віталь Палтаржыцкі, быццам бы крумкачы зацікаўленыя цягнуць час. Ну, ладно. Логіка, яна такая логіка. У нас замена ў складзе Нафтана адбываецца. Ігнат Прановіч поле пакідае. Замест яго на поле з'яўляецца Мацвей Суша, футбаліст 2007 году народжання, малады. Яшчэ нават не 17, а 16. 17 ўсё ж такі гадовы футбаліст. Трошку пераацаніў я яго. А тым часам у нас, сябры, 118-я хвіліна. Падыходзіць да свайго заканчэння. Крумкачы ў 10, калі не памыляюся, я зараз выступаюць. У Старікаву прыцягваюць аказваць дапамогу. Няма ўсё ж такі слота пад замену у нашай каманды. Тым не менш варта ў 10 згуляць за 11. І, можа быць, нават падраўняць лік у гэтым матчы, чаму б і не. Ну як можна было зараз паказаць на карысць Нафтана? Дзіўлюся я у выкананні Баканова. Тым не менш, аут за Нафтанам. І аут гэтай футбалісты ў блакітных футболках будуць выконваць, ну, абсалютна нікуды не спяшаючыся. Козловский скидывая назад на Бушму. Владимир показывая наперед. Крумкачы, менавіта такі заклік ад нашага. Малиновский класна гэты мяч апрацаваў, але настолькі ж не класна распарадзіўся ён ім надалей. Старікаў, здаецца, ўжо не памочнік сваім сёння. Няма Сені на поле, тым не менш 10 змагаюцца нашыя футбалісты. І Денисенко гэты мяч забірае. Можа быць, чуеце вы, хаця, напэўна, глушыць гэта мой мікрафон, падлікі нашага заўзятарскага сектара наконт таго, наколькі доўга Артём Денисенко гэты мяч трымае. Тым не менш, ёсць яшчэ хвілінка другая, можа быць, і дадасць якое імгненне галоўны. Ну, павінен, ён жа сам на гадзіннік паказваў, халера б яго пабрала. Таму хвілінку другую можа і накінуць. Выходзіць мяч за межы поля. Ну што, можа быць, всім наперад кіравацца, хлопцы, 1-3, гэта ўжо не важна, гэта ніхто не запомніць, а вось 2-2 будзем прыгадваць доўга. Да, Коскі сёння спіць, Коскі, сябра, даражэнькі, здаецца, павінна была прайсці твая акліматызацыя, але ніяк яна не скончыцца, а нам яшчэ 2 хвіліны назіраць за гэтым матчам. Камароў на Баранова, нагадаю, 10-11 гуляют наши футболисты. Берочка, трымаюць таго за футболку. Свисти, Реф, прошу, я тебе! Сябры, я уже не комментатор, я уже таки самый заўзятар. Ну, Реф, трымаюць за футболку футболиста. Свисток тебе выдали, картки, ладно, свисти. Да, Віталь Палтаржыцкі, з кожнай хвілінай судзіш ты ўсё горш і горш, сябры, спрабую супакоіцца я, але ну сапраўды ўжо эмоцыі, яны зашкальваюць, гэта відавочна і вам.
знаете, как говорится, ребята, Так ці інакш, ёсць яшчэ хвіліначка. Я падглядаю на табло, падглядаю на свой секундамер. Ёсць у нас хвіліначка, і, можа быць, ёй можна скарыстацца нашым футбалістам, але карыстаецца ім пакуль Драбатович. Размінаецца мяч са створам, і што, можа быць, ёсць шанец на апошнюю атаку. Крумкачы, калі ласка, наперад, не каля брамы. Вы там не патрэбны. І Сідар тут не падштурхнуў Лынько, ну ладно, можа быць, маляваў Лынько. А вось гэта парушэнне, я не разумею, сябры, якая ў цябе там метадычка, паважаны ты сённяшні Віталь Палтаржыцкі. Да, ну што ж, ладно. с одной стороны, немножко обидно. Сёння, да, у мяне ўжо напрыканцы, сябры, больш эмоцыяў, чым нейкіх цвярозых і адэкватных словаў. Тым не менш, упэўнены, што кожны з вас, хто назірае за гэтым матчам, асабліва робіць гэта з трыбунаў, разумее выдатна. Да, давайте яшчэ праверым мяч, каб на поўнач там глядзеў, да. Я кажу, да, кепскаму футбалісту і мяч замінае. Ну ладно, сябры, ну гэта ж ужо дзіцячы садок. Ну, Віталь Палтаржыцкі. Да, судья, конечно. Памянялі мяч, можа быць, гэта дапаможа Нафтану. Сёння, можа быць, і дапаможа, але да, вось з такім узроўнем футболу, які паказвае сённяшні супернік, ну я думаю, леташні лёс Днепра можа паўтарыць гэтая каманда, асабліва калі набяруць абароты каманды, якія змагаюцца з Нафтанам за захаванне прапіскі. А мы бачым, як Варанович, не ведае, адкуль бяруцца сілы ў гэтага футбаліста, тым не менш скідвае на Лынько. Сярожка на Варановича, мяч не выходзіць за межы поля. Не, ўсё ж такі межы поля пакідае. Сігналізаваў пра гэта і Ігнат Сідар, не ведаю, наколькі яму добра было бачна з ягонай пазіцыі. Да, сябры, я думаю, пачуеце вы зараз фу і на адрес суперніка, і на адрес галоўнага арбітра. Каб не нагаварыць лішняга, сябры, хачу нагадаць вам, што зазнаем паразу мы ў 1/16 фінала Кубка Беларусі, дзе крумкачы вельмі варта, вельмі адказна, вельмі надзейна, вельмі, я не ведаю, як згулялі сёння, паказалі сябе на 120, на 150%. І на вялікі жаль зазналі паразу ў матчы супраць Нафтана. Пакідаем розыгрыш Кубка Беларусі. Гэты матч для вас каментаваў я, Алексей Барысевич. Дзякуй, што былі сёння з намі. Да пабачэння, пабачымся на футболе. Все, выключаю. Два минута,